Вітаю, вітаночки. Вітанки, зараз яшчэ наладжваемся. Так, гук ідзе, гук ідзе падаецца. Так, гук ёсць, цудоўна. Зараз пачнём, зараз ўсё будзем. Яшчэ адзін такі стрым, які можа быць адпраўлю на YouTube, усё ж такі папярэдні можа быць таксама, але для тых, хто тут у першы раз не ведаюць. Я займаюся перакладам, не толькі я, мы камандай займаемся перакладам Disco Elysium. Пераклад так-то ўжо ёсць. Спачатку ён быў зроблены аўтаматычна праз ChatGPT. Вось, з польскай. І ўжо даўно даступны ў поўным доступе, але за любы аўтаматычны пераклад не даў бы рады нармальнай. Вось, і тое, што мы робім, гэта мы выпраўляем гэты пераклад. Таму што неважна, якім бы перакладчыкам мы бы скарысталіся, тыя хібы, якія мы выпраўляем, яны ў асноўным непазбежныя. Гэта не самае складанае. Вітаюць вот это. Вось, хібы, якія мы выпраўляем, яны па сутнасці непазбежныя, таму што пераклад ідзе радок за радком. Без ведаў у гэтага самага, неважна, які бы запіхнуты, у перакладчыка аўтаматычнага няма кантэксту папярэдніх радкоў. А калі закінуць усе радкі, то яны проста не змяшчаюцца, ні ўводны перакладчык, яны нармальна, адэкватна не памяшаюцца. Што сёння ламаць будзем? Падаецца, каментары нармальна ўсё на месцы. Мы літаральна працягваем амаль, Па-мойму, адтуль жа, адкуль было... Не, я трохі яшчэ працаваў гэтага дыялогу. Зараз патлумачу, дзе мы і што мы, так? Глядзіце. Я зараз на дыялоге з трупам. Калі хто памятае ў сюжэце, гэта... Калі вы гулялі, то вы дакладна хутчэй за ўсё даходзілі да гэтага моманта. Зараз спойлеры прямо для гульні будуць, я абсалютна не буду хаваць іх. Таму што, тэма у нас такая. І галоўны герой Гары, ён, па сутнасці, пачатак у кожнага розны. Ты можаш не пайсці да трупа. Вось. Гэта апцыянальна. Ёсць ачыўка ні разу не зняць труп. Проста яго не зняць, абсалютна. Яго можна не зняць і скончыць гульню. І прайсці поўнасцю. Так што гэта не абавязкова пачатак, гэта можа быць ніколі не здарыцца. Вось, але гэта вельмі інтуітыўна чаканае дзеянне, таму што ўсе жадаюць ад вас, што вы гэта зрабілі. І вы, па сутнасці, ідзеце, размаўляеце з трупам, таму што ўсё ў гульні размова, нават любое ўзаемадзеянне, то вы, па сутнасці, спрабуеце паразмаўляць з ім і зняць яго. Гэта таксама дзеянне на зняцце яго, гэта таксама тут. Ці можа труп нас забіць? Можа. Амаль усё можа псіхалагічна зламаць Гары. Труп, калі ты пойдзеш у, па-моему, опцыі дыялога, дзе ты размаўляеш пра то, якім ён з'яўляецца, і ён пачынае нагадваць табе самога сябе, і там можна згубіць, у прынцыпе, гэта сама розум, і калі няма чым лечыцца, можна адкінуць капыты. Вось. Чым мы канкрэтна займаемся? Гэта выпраўленнямі. То бок, так, ты ў Dispatch не збіраешься гуляць? Dispatch. А што гэта такое? Давай. Dispatch гэта якая ад Dismantle? Не? Боже, ладно. Dispatch гэта самы пра супергерояў, так? Гэта. Узгадаў. Dispatch. Я не жадаю, мне шкада яе набываць. Яна выглядае для мяне цікавай, але ў той жа момант я не ўпэўнены, што я жадаю аддаваць на яе грошы. Я спрабую зараз грошкі эканоміць. Вось, і ў выніку я мала набываю штосьці. Штосьці, што мне для стрыма не патрэбна, альбо вельмі хочацца, я не набываю. Таму я не ведаю. Калі б яна ў мяне проста з'явілася, скажем так, я быў бы шчаслівы. Калі б яна там у падпісцы Xbox Game Pass з'явілася, альбо штось такое. Можна атрымаць гейм-овер нават лёгка. Гэта таксама. Па сутнасці, у гульне, у Disco Elysium ёсць гейм-оверы, якія некаторыя з іх, па сутнасці, не гейм-овер, проста гэта план падзей, які гульня не ўлічвае як кананічны, скажем так. Вось, гэта калі вы на аэрастатыке улятаеце нахрен, проста з гульні. Спойлер, для тых, хто не ведаў, у гульне можна проста так уляцець проста. А калі гэта плюс-мінус яшчэ відавочны варыянт, ёсць наконт таго, што вы іх даведаецеся.
Так. Музыку крышечку цішэй. Добра. Музычку крышечку цішэй. Давайте вось так. Наконт таго, што вы не ведалі ў гульне. Вы можете паразмаўляць з Джойс і пераканаць яе, каб яна уплыла просто. Гэта магчыма ў гульне. Вы хутчэй за ўсё пра гэта не ведалі. Я не ведаю тых, хто ведаў. Таму што гэта можна просто зрабіць... Вау, 30 стрик. Дзякуй, Вячеславіч. Так, дзякуй, што глядзіце, дзякуй, што вам цікава. Вось. І крацей Джойс, з якой вы размаўляеце, напрыклад, гэта персонажка, хто не памятае, на яхце такая жанчына, калі вы, ну, можа гэта дапаможа вам узгадаць. Вось яе можна пераканаць, каб яна проста ўплыла. І не будзе ўсю гульню. Вось і ўсё. А яна адзін з ключавых герояў у гісторыі ўвогуле. Так, давайте по парадку. Што я раблю? Як гэта зараз будзе выглядаць? Я бяру, зараз праходжуся па каментарах. Гэты дакладны дыялог не мой, не я яго лідзіў у пачатку, ну, як бы не я яго вёў. У нас, звычайна, чалавек бярэ пераклад, ну, бярэ дыялог і да канца як бы даводзіць яго. То бок, ну, адзін чалавек, адзін дыялог. Вось, неважна, што па памерах, таму што гэты чалавек будзе лепш за ўсё яго ведаць. Але тут, атрымліваецца, у чалавека не было часу яго давесці да канца, я яго даважу да канца, і таму ён займае мільён гадоў. Вось, і з таго, што патрэбна давесці, па сутнасці, ён быў ужо апрацаваны, то бок чалавек яго прайшоўся адзін раз, але патрэбна потом вычытваць астатнія і знаходзіць нейкія хібы. Вось, і мы гэтай хібы пакрыху праходзімся, таму што з-за таго, што дыялог на 14 000 радкоў, ну, насамрэч не 14, а 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, ну, давайте 10, так. То бок, насамрэч не 14 000 радкоў, а 1400. Пачакайце, калі 1400, ён насамрэч 140 радкоў. Гэта пераклад. Вось, звязанага дыялогу. Няўжо так... Альбо я неправильно нешта палічыў. 8 000, а не, 14 000, так, радкоў тут, у дыялогу. І гэта 1400 радкоў у гэтым дыялогу только. Я ўсё, не 140, я не ведаю, як я 140 налічыў. 1400 радкоў у гэтым дыялогу, гэта выключна перакладу, то бок, ну, вось, прям беларускіх радкоў. Из-за таго, што даволі шмат, ну, выпраўляць, то ён займае час, і нам яго патрэбна дарабіць. У нас ёсць ужо каментары, так, тут некаторыя выпраўлены. Цікава, што выпраўленыя яны, я не бачу каментара. Блин, каментары іх прыйдзецца хутчэй за ўсё на гэтым самым, на гітхабе ўсё роўна глядзець. Неяк дзіўна, карацей. Каментары проста не адлюстроўваюцца. Я бачу выпраўленне, але не бачу, каб ёсць. Мы зараз на 8900, то бок 14 000. Што мы будзем рабіць? Гэта, па сутнасці, дабіваць апошнія 5000. Гэта выключна выпраўленнямі, гэта не прям перакладам. І калі ўсё ў парадку, я адпраўляю гэта пераглядзець яшчэ раз. Калі ўсё прям добра, то ён потым пойдзе ў версію. Вось што робім. Але перад тым, як мы гэта зоймемся, я не гледзячы на то, што адчыню, я зараз разумею. Слухайце, мне, можа быць, залагініцца там патрэбна будзе, так. Давайте-ка я пакуль адключу. Оп. Схаваюся ад вас. Музычка вам пакуль не будзе, дайце момант. Я залагінюся сабе на GitHub. І... Так. Ён у мяне ўжо залагінены, я просто асабістую вокладку сабе зараз закінуў. Ёсць. І вярну вас. Так. Што я раблю? Трэба пераправяраць кожны раз, калі, можа быць, хтосьці штосьці ўжо скончыў, і мне патрэбна пераправерка. То бок, я вычытваю звычайна апошнім, калі штосьці ёсць. Верагодна, мне падаецца, але крыху шакаліць мікрафон. Ён можа шакаліць, гэта праўда. Гэта праўда, таму што я яго перасунуў у іншае месца. Калі ён шакаліць, то выбачаюся, гэта насамрэч наўмысна было, не наўмысна, як бы. Але хацелася мікрафон бліжэй паставіць. Так, праверка. Ось, крыху крануў і ўжо на 5 дБ 10 уляцела ўніз. Так, назад. Так, тест. Не ведаю. Нет, давайте вось праз гэты інтэрфейс зробім.
Тест. Ну так, я почекалювати буду. Зараз давайте ми крыху зацішимо. Так, оп. Все. Ну, гэта вось оно. Яно павінна быць. Давайте вось такое. Яно просто ніколі не ведаеш. Я вось пачынаю трошки гласней казаць больш эмацыйна, і ўсё, і яно улятае. Так, ну, оп, максімальная. Да. Ну, я вось пад самую шкалу находжу. Так, ёсць. Добра, павінна быць файна. Так вось, я возьму, праверу, я, до речі, по-моему, скокнув. Так, я все равно буду выходзіць за мяжу, тому што я неяк апошнім часам вельмі голосна размаўляю, і гэта, падаецца, і напружвае мне звязкі, я стамляю іх. Так, глядзім, патрабуецца агляд. Гэта ўвогуле ніхто не глядзеў, падаецца. Так, ніхто яшчэ, ну, праглядалі, але не скончылі яшчэ агляды. Апруваў не бачу. Ну так, карацей, гэта ўсё патрабуе прагляду для кагосьці, ад кагосьці. Ну ладно, тады мне не патрэбна нічога з гэтым рабіць, я да гэтага прыйду пазней. Як вы бачыце, гэта тое, што зараз у прагрэсе, то бок тое, што ўзята. Вось, тут хапае чаго праверыць, будзем чакаць праглядаў. А мы з вами рушым далей і возьмем далей, будзем выпраўляць. Так. Мне просто застрэлілі і ўсё. Да сих не прабачыў гульні. Цябе застрэлілі? Дзе? Ну, то бок можна атрымаць гэта у адным моманце, які пад самы канец. Ну, з тых, якіх я ведаю. Там відавочна нас могуць застрэліць. Патэнцыйна я ведаю яшчэ 2 месца. Ну, і ў канцы гульні вас могуць застрэліць. Ну, усе моманты, які мне ў галову прыходзяць, яны бліжэй да канца гульні, акрамя, можа, аднаго чэла, на якога можна нарывацца, і ён тады паспрабуе, можа быць, застрэліць нас. Вось, калі што, сёння можна спакойна са спойлерамі размаўляць. Я выбачаюся, калі хтосьці жадаў там паназіраць за перакладам, але не атрымаць спойлераў. Верагоднасць спойлераў вельмі высокая, таму што мы будзем ісці ў рэплікі, у якія нават... Тут могуць быць моманты, якія нават тыя, хто гуляў, не ведаюць. Так, point the gun нацэліць, трэба нешта адно браць. Зараз паглядзім, 8871. 8871. Нацэліць. Гэта на кунесу, калі можна паспрабаваць застрэліць кунесу. І застрэліць кунесу. Ось, калі вы не ведалі, гэта можна зрабіць. Ну, няхай будзе нацэліць. Нацэліць пісталет на рэмень. Зараз пройдемся тое, што мне будзе паказваць па каментарах, але потым пойдзем на GitHub, таму што мне падаецца, ламаецца сістэма ўся трохі. Так, далей. Яна ёрзае, а не адказвае. Замест двукроп'я простая кропка. Апошні сказ, гэта не жорстка жаласна. І па-па-па, я не магу гэта на Твічы казаць, размахаўся сваёй руляй. Добра. Пагразіў, размахаўся. Так, давайте па парадку. Размахаўся. Так. Чатик, ёсць пытанне. Ну для чатика, ну давай я ўсё роўно зачытаю. Я тут паціху калупаю стары пераклад Хоббіта, і там ёсць такая фраза, як магчыма схаваць такія вялікія дзверы, ад каго... Не кажучы пра цмока. У арыгінале там from everybody outside. Не ведаю, якой халеры там тое любя. Ага, вось оно, ад каго любя. Нешта моцна дыялектнае, ніхто нічога падобнага не сустракаў. Ад каго любя, я вось сам не зразумеў, што за халера. Як магчыма схаваць такія вялікія дзверы, ад каго любя. Цікава, я прям не ведаю. Калі б я гэта пабачыў бы ў перакладзе Disco Elysium, я бы так на гэта адрэагаваў, што гэта памылка аўтаматычнага перакладу. Вось і ўсё. Я бы
Ён так бы адрэагаваў. Але гэта я і пераклад, аўтаматычны пераклад. Так. Яна ёрзае. І pants. Не, pants гэта яна якраз такі выдыхае. Вось, по-моему, to pant. Гэта па тыпу цяжка дыхаць. To pant. Так, давай хоць які. To pant. Цяжка дыхаць, задыхацца. Задыхаецца яна. Яна тып, ну, як задыхаецца, у сэнсе узрушана дыхаючы. Каза, яна узрушана дыхаючы. У прынцыпе, нармальна. Не, гэта нармальны варыянт. Выдыха... Я бы сказаў, нават яна цяжка выдыхае. Цяжка выдыхае. Так. Цяжка выдыхае яна. Цяжка выдыхае яна. Breathless, ну, по типу без, ну, то, што яна не можа, яна паветра не можа набраць. Напоўненая якраз такі узрушанасцю. Excitement, яно ж правильно. Яно ж узрушанасць. Ну, узрушанасць проста падыходзячая, проста мне ў галаву хваляванне, ну, узбуджана, узрушанасць. Ну, яна цяжка дыхае, так. Так, яна цяжка дыхае. Так што тут хутчэй яна будзе, тут не ёрзае, а яна дакладна, яна цяжка выдыхае, яна узрушана дыхаюча. Тут выдыхае, не тое. Давайце узрушана... Блін, як бы так, па тыпу поўнай узрушанасці, можа, так? Голас поўнай узрушанасці. Голас поўнай узрушанасці. Давайте так, можа. Я просто, мне не прыходзіць нічога лепей. Так, і тут не двукроп'я, а кропка. Это... Ага, мо нават праз расейскае каго-ліба. Неяк прыколвалася каго-любя. Слухай, ну можа быць, таму што там ну, праз дэфісік ідзе. І праз дэфісік яно якраз такі... Вітаю, Рудак. Праз дэфісік можа яно... З-за таго, што там квадратныя гэтыя скобкі, можа быць, нейкі аўтаматычны перакладчык не адолеў квадратныя скобкі і вырашыў, што гэта не адно слова ўсё і зламаўся там. Ось. Голас поўнай узрушанасці. Я просто абышоў тут. Я не вельмі... Я просто не жадаю тут дыхае і дыхае, таму што, ну, яна цяжка выдыхае. Якое цяжка яна выдыхае? Узрушана выдыхае яна просто. Узрушана? Не, тут все просто прасцей. Узрушана выдыхае яна. Яна ўзрушана выдыхае. Да, можа просто... Ну, вось так. Размахаўся сваёй руляй. Зноў жа мне тыч забаніць за такія словы тут. Так, узрушана выдыхае яна. Вось. Несканка гэта не жорстка, а жаласна. It wasn't intense, it was pathetic. Так. Яна такая, яна яшчэ... Там інтанацыя ў яе ў гульне такая, тыпу... Гэта нават нічога блізкага да intense. Так. Это жалостно. Это не жорстка. Это жалостно. Она яшчэ візглявым сваім голасам гэтым крычыць. Такая. Это не жорстка. Это жалостно. Так. Добра, усё ёсць. Выправіў, але... Там... Ёрзае таксама няма.
таксама няма. Я памяткі больш для сябе раблю. Так. Паехалі далей. Вось у папярэдні раз не працавалі гэта самае. Дарэчы, у нас у чаце вулчары і якраз такі каментарыі выпраўляю. Гэта самае. У нас... Як жа ж ён? Што я хацеў сказаць-то? Калі каментары працуюць прасцей. Яны хоць і не ўсе тут пакажуцца. Як аказалася, яны не ўсе тут пакажуцца. Я заўсёды думаў, што яны заўсёды ўсе павінны паказвацца. Не, яны у нас чамусьці, дзякуй гітхабу, яны выдаляюцца, нягледзячы, што радок не выдаляўся, нічога, проста з гэтага радка знікае. Курок ці кручок? Гэта павінна спускавы кручок гэта. Спусціць кручок. Гэта павінна быць кручок. По тэрміналогіі павінен быць кручок, але гэта нармальная памылка. Яна настолькі папулярная памылка курок-кручок паміж людзьмі, што ўжо, мне падаецца, па краху размываецца мяжа, і людзям проста становіцца хутка пофіг. Хутка людзі будуць проста казаць курок, таму што курок лепей гучыць, чым кручок. Скобкі гэта маё, каб азначыць спрэчны кавалак. Ага, але калі гэта сапраўды нейкі паўмашынны пераклад, дыму яшчэ раптам заходны тэкст памылкай. Трасца з ім выпраўляў. Рабі як... Ну, калі ты выпраўляеш пераклад, ты можаш... Я бы сказаў, што каб ты не хваляваўся. Ну, тыпу, ты прынясеш свае памылкі туды. Што б ты не рабіў. Ты, тыпу... Ты палепшыш некаторыя моманты, у якіх ты бачыш памылку. Але некаторыя ты можаш сапсаваць. І гэта нармальна. Нічога, у гэтым няма нічога звыш дрэннага. Вось. Таму выпраўляй, ну, як лічыш правільна. Таму што, ну, ты проста тады будзеш бесконца яго рабіць. Вось. Ты робіш так, як бачыш. Ну, твоя мэта, ну, і мэта як перакладчыка, канешне, ну, ёсць, тыпу, абстрактная мэта такая, тыпу, узяць, зрабіць, каб было ідэальна, каб не было, каб усё было зразумела, каб в той жа момант захаваць арыгінал. Гэта сама па сабе задача амаль немагчымая, яна супрацьлеглая, то бок, ну, гэта дзве мэты, якія ў розных баках знаходзяцца. Яны 80% часу знаходзяцца на адной сцежцы, а ў канцы яны расходзяцца. І вы, там, гэтыя 20% яны ідуць куды абы як. Вось. І там уже прыйдзецца абіраць штосьці адно, куды вы імкнецеся. І таму, калі ты прынясеш туды свае памылкі, гэта можа быць не памылка, што можа быць іншае меркаванне. Вось. А калі прям памылка, ну, блін, вы бачыце. Вось. Ну, і так, наш лепшы сябар гэта слоўнікі ўсе. Павінен быць кручок. Кручок выправіў. Пум-пум-пум. Далей. У Мартинезе. Мартинезе, так. Гэта праўда. Так. Выправіў. Дарэчы, можете мяне памячаваць, я не ведаю, я ўжо казаў вам. Так, яшчэ музыку зрабіць. Калі ў запісе глядзець на паскоранай хуткасці, будзе балюча. Зразумеў. Давайце-ка. Яшчэ цішэй. Вось так. Ну, я дагэтуль гласней казаў, і далей раней у мяне быў падкручаны мікрафон. Так, трохі глоснасць. Зараз яно цішэй, зараз. Мікрафон. Пачаў казаць пра мікрафон, пачаў яго яшчэ перасоўваць зноў. Так, што я? Дзе? Далей, фанаконт кручка. Мо правільна ўсё ж курок, бо ты націскаеш на кручок, але спускаеш менавіта курок. Разумееш, у чым праблема? Ты спускаеш спускавы кручок. Ёсць спускавы кручок і курок. І спускаеш ты кручок. Таму, калі ты триггер на ангельскай, гэта якраз такі кручок. Спускавы кручок. Калі дакладна, то триггер гэта спускавы кручок у пісталеце. Курок можа ў пісталета адсутнічаць. Ты з некаторых пісталетаў не можаш пацягнуць за курок. Просто фізічна не можаш, таму што ён там адсутнічае. Той жа глок, напрыклад. У іх адсутнічаюць куркі. Вось. Таму з пісталета, калі ты страляеш, ты спускаеш кручок. Вось. Такая штука. Не так асабліва голасна. Ну так, ён там высока заходзіць.
Давайте, ведаеце, я трошки зноў падвышу, вось так. Там было, я просто прям сур'ёзна зараз зацішу, нават мне ўжо ціхавата. Ось. Нормально. Зараз просто эмбієнтны такі прям трек. Я што хацеў сказаць, можете павіншаваць мяне, нарэшце я прайшоў Disco Elysium. Я дзесьці на папярэднім тыдні яго прайшоў, я сядзеў, не, на пазапапярэднім тыдні. Я прайшоў яго, я сядзеў да нешта дапазна прям сядзеў, каб дабіць яго нарэшце. Дык триггер пул цягнуць. Ну, гэта, як бы, вітаю, Барыс. Ну так, тэхнічна, так. Тут просто, як это, тэрміналогія ў зброі, яна адрозніваецца. Просто, ну, зброя гэта такая тэма, якая у нас, ну, я лічу, я думаю, наколькі я ўсё разумею, у нас тэрміналогія, па сутнасці, выкарыстоўваецца Расійскай імперыі і Савецкага Саюзу, так? Вось. І у нас атрымліваецца, калі браць тэрміналогію усходнюю, то па ёй як бы атрымліваецца спускавы кручок. Гэта тое, што вы цягнеце, каб стрэльнуць. Курок — гэта штука, якая знаходзіцца ў верхняй частцы пісталета, ў задняй, так? І крок можа адсутнічаць, можа прысутнічаць. Не ва ўсёй зброі ён ёсць. Вось. Так-то, ну, хапаем пісталетаў, якіх ёсць, просто не ва ўсіх. Прям ёсць просто мадэляў, якіх няма. Таксама ёсць розніца ў тэрміналогіі, напрыклад, аўтаматычная, паўаўтаматычная зброя. Ну, у нас гэта ў Disco Elysium ўсплывае, мне проста гэта першыя прыклады, якія прыходзяць у галаву. Але насамрэч гэтай розніцы ў тэрміналогіі з-за таго, што яны развіваліся паралельна, яе хапае. Яна прям розная. І перакладаць паміж двума гэта трошкі свая праблема. Таму што тое, што лічыцца, ну, па тыпу адным у адной мове, у адной тэрміналогіі, у другой будзе зусім па-іншаму, таму што проста яны развіваліся паралельна. То бок не поўнасцю незалежна адна ад адной, але шмат чаго ідзе перайначана альбо адаптавана. І што цікава яшчэ, у ангельскай, ну, хутчэй ўсё дзякуючы амерыканцам, тэрміналогія, яна яшчэ плюс-мінус стабільная, і там, скажам так, збройная адукацыя ў людзей вышэй, то бок там менш распаўсюджаных памылак. У савецкай ёсць шмат памылак, якія прям ну, лічацца нават нармальнымі, тыпу тэрміналогія гостаўская адна, але людзі кажуць іншае. І яны выкарыстоўваюць іншую тэрміналогію нават у ваеннай справе. То бок яны называюць штукі па-іншаму, не так, як оно павінна быць, як у тэрміналогіі. І вось там узнікае трошкі канфлікт. Абіраць тое, што сленг, па сутнасці, вось, але тое, што стандарт. Але стандарт, як бы, нават ваенныя не карыстаюць. Вось такія там моманты ёсць. Я зараз не узгадаю вам дакладна прыклад, там нешта з гарматамі было. Ну, вось такое мне ў галаву прыходзіць. Можа, тады нейтральна ціснуць на спускавы кручок? Дык там спусціць кручок. Ну, ў сэнсе, што... Ну, я не думаю, што прям важна. О, дарэчы, у польскай спуст. То бок ён прям спускавы кручок, ён па сутнасці проста спуст. Пацягнуць за спуст. Ну... Так. Як уражанне ад гульні, яна крутая, яна вельмі файная. Я наткніўся, я пайшоў рабіць адразу хардкорны рэжым. Я пачаў. Я не думаю, што я хардкорны скончу калі-небудзь, але мне весела, мне захацелася больш Disco Elysium. І-за гэтага мне захацелася пагуляць у Сью-Волей, які выйшаў, які там змяшаныя адказы. Сью-Волей, хто не ведае, гэта па сутнасці, там мне падаецца, Рудзі пра яго расказваў таксама. Вось. Сью-Волей па сутнасці выглядае як Disco Elysium, толькі больш коміксавы і нешта там з пятлёй часу, нешта такое. Прыкладна такая тэматыка. Просто што па водгуках, калі паглядзець, там, ну, яна нават і не блізкая да Disco Elysium. Складана быць на ўзроўні Disco Elysium, проста па колькасці радкоў можна сказаць гэта. І Сью-Волей там трошкі звальваецца ў абсалютную лінейнасць у другой палове гульні. То бок, ну, там скардзіцца на гэта. Рю-Волей. Выбачаюся, Рю-Волей, не Сью-Волей. Нешта мне неправільна назваў так. Спусціць, бо ты яго адпускаеш, і ён ляціць наперад. Я не баншу, просто звычайна спускавы кручок, і яго спускаюць, не? Альбо цягнуць. Ну, тады я просто ў іншых месцах пацягнуць за кручок. Просто спусціць, гэта момант, калі ты страляеш.
так. І гэта трэба адзначыць, каб вельмі важна, каб было зразумела, што ты не абы што робіш, ты зараз страляеш. І ты страляеш гэта у каго? У КНСу? Куля знайшла шлях да сэрца дзіцяці. Так, гэта ты у КНСу застрэльваеш. Гэта вось гэты момант. Так, я пакіну спусціць кручок. У нас у іншых месцах спусціць кручок. Так. Где-то я зрабіў ужо гэта. Так. Праверыць супадзенне з 82029. Так, добра, ідзем на 8029. 8029. Дым вырываецца з рулі пісталету, а рука занямелая ад выбуху. У вушах яшчэ звініць, калі ты апускаеш зброю, каб паглядзець, што адбылося. Так, і зараз спрабаваць зразумець, што мелася на ўвазе ў каменце. Ідзём да камента. Я сюды сабе запіхну. Так. Просто каб чытаць гэта было прасцей. Так, зробимо. Так, ears are still ringing. Так. With your ears still ringing, you lower the weapon. І у нас ёсць все яшчэ звініць у вушу. Так, ты пускаеш у ушах яшчэ звініць. Давайте просто ось так і возьмем гэты момант. Не, ну не прям не абавязковае супадзенне, але нормально. Так. Ну, яно не зусім прям, твои вушы ўсё яшчэ звіняць. Давайте так. Твои вушы, яно там інша ўсё ж таки сказ, яно зусім... Твои вушы ўсё яшчэ звіняць. Усё яшчэ звіняць. Так. Пайшла бойка за тэрміналогію. Але гэта насамрэч не вырашае абсалютна пытанне. Ну там нават і пытання няма, так што, в прынцыпе, там усё адэкватна. Спусціць кручок. Кручок спускаюць. Так, пум-пум-пум-пум. Астатняе you hear, ты чуеш. Ты чуеш, ты дзе ты? You hear. Так, ты чуеш, так, правда. Гэта не адчуваеш выбух. Чуеш выбух у рулі твайго пісталета. Усё. Так. Ёсць? Поехали далей. Емора шельма брыда. Так, а што тут у нас? З рулі вырываецца дымная стужка. Маленькая пачвара стаіць у воблаку парагавых газаў. Яе здранцвелы твар пачынае пад-ябальску скажацца. Трошки збівае вось гэта пад-ябальску, таму што яно... Ну, яно правільна, абсалютна, але чытаецца дзіўна. Незвычайна канкрэтна за коскі атрымліваецца камбінацыя дэфіціту коска. Я такое рэдка бачу. Маленькая Емора шельма. Маленькая брыда. Давайте брыда. Она маленькая брыда больше. Альбо гэта будзе незразумела. Пра якую маленькая брыда стаіць у воблаку парахавых газаў. Уже вышэй было, так? А дзе вышэй было? А вышэй прям хутчэй за ўсё, так? Давайте кам тут просочым, куды яно, дзе яно вышэй, таму што можа быць тут вышэй і нармальна ў дыалогу. Так, вось гэта возьмем на гэтым узроўні. Давайте вось так. Я не думаю, што ў мяне... А, нет, павінна ўзяць. Так, это у нас...
Яно нормально там переключаецца? А, не переключаецца, не халера, ўжо занадта глыбокая укладзенасць. Таму што укладзенасць насамрэч вось яна. Ну давайте тады пракруцім проста. Ой. Не то. Дзе мы тут насамрэч? Пусціць кручок. Вось яно момант спуску кручка. Я думаю, не, мне падаецца пачвара нормально, таму што ну... Так, крычыць яна, раздзіраючы куртку і агаляючы грудную клетку. Давай. У нас пачвара ў апошні раз даволі далёка была. Я думаю, пачвару можна пакінуць. Я думаю, пачвару можна пакінуць. Яно там нормально, просто яе пачварамі называюць. Я верну. Так. Падаецца, пачвара даволі далёка вышэй выкарыстоўваецца. Можа быць, ужо проста сітуацыя змянілася. Як вы бачыце камент, месяц назад мы маглі ўжо замяніць гэтае слово. Хіба ў нас кажуць, вушы звяняць? Калі хтосьці лічыць, што не так, калі ласка, прапануйце. Таму што, чаму бы не? У мяне зараз вушы звяняць, напрыклад. Калі вы мне патлумачыце, як будзе правільна тое, што у мяне вушы зараз звяняць на высокім тоне, то я буду вельмі удзячны. Я буду ведаць, як гэта называць па-беларуску. Так. Ось так, зменім. Так, бліжэйшы яшчэ. Так. Па-па-па-па-пам. Драма, так давайте контекст трошки. Яны крычаць, эмпатыя, яна расчараваная, утрапёная, прывязаная да гэтага свету. І ўсё пра жудасныя навыкі стральбы мясцовых праваахоўнікаў. Вы клятыя, ага, цэнзура, крычыць яна, страляць навучыцеся. Тихо, кажа Куна, свінота спрабавала цябе прыстрэліць, а ты жывая. Так, Куна, я заўважыла. Мой шановны гаспадар, можа з гэтага выйдзе нейкая гісторыю. Там, нейкая гісторыя. Альбо гэта прям састарэла нейкі варыянт. Я ўжо сумняваюсь, таму што ў нас гэтае самае. Не, давайте гісторыя, таму што мне падаецца гэта памылка. Нешта накшталт педагагічнага практыкавання. Так, вядома, спроба забойства дзіцяці гэта мне не ўласціва. Так. Працяжнік не той. Зараз выправім. Дзе яшчэ такая халера, так? Дзе яшчэ такая халера, ці маю я права на тое, каб мяняць тэкст? Так, тут відавочная памылка, але ж я проста раблю FB2 варыянт кнігі, і ні перакладчыкам, ні рэдактарам мяне ніхто не запрашаў. Тады не. Ну, гэта не твая праблема. Калі ты робіш FB2 варыянт кнігі, то просто не замарочвайся. Гэта не твоя праблема. Гэта тое, што застанецца, ну, рэальна прям не рабі. Лепей не рабі. Калі ты не ставіў гэта перад сабой мэтай, то не рабі дадатковага. Нават не з той пазіцыі, што тыпу, о, ну ты ж не гэты, я думаю, што ты можаш спакойна. Просто калі ты паставіш мэтай, то і занасі сябе ў аўтараў, ну, тыпу ў рэдактуру. Прямо у спіс рэдактуры, што ты рэдагаваў яшчэ дадаткова. Вось, і прям адзначай, што ты рэдагаваў, каб усе ведалі, што там ёсць твае выпраўленні. Таму што калі, ну, ты, ну, узяць на сябе адказнасць тады трэба. Калі ты не бярэш на сябе адказнасць, то лепей не ўціхуй не выпраўляць, яно не патрэбна. Не тое, што ты ставіў, таму што можа быць хтосьці зацікаўлены якраз такі арыгіналам, з памылкамі. Такое можа быць. Рэдка, але можа быць. А потым твое FB2 возьмуць і будуць казаць, што гэта арыгінал таго вось чалавека, але насамрэч не, ён з тваімі праўкамі. Вось, і потым блытаніца пачынае. Так, што я казаў, спроба забойства дзіцяці, гэта не пра мяне, зусім не пра цябе, о, не-не. Так, зусім не ўласціва. О, не-не-не. Ну, в прынцыпе, оно і так нармальна, але гэта не пра мяне, мне падабаецца трошкі больш. Гэта
Не пра мяне. Так. Давайте. Ось так. Это приберем. Так, вядома. Спроба забойства дзіцяці. Гэта не пра мяне. І драма такая. Зусім не пра цябе. Не пра цябе. О, не-не-не. Драма. Крутая. Я провел. 10 слева. Так, а что 10 слева? Так. You sense nylon moving somewhere to your left. There is... Ага. А, вот, 10 слева. Так. 10. Писать, по-моему, changelog, где что менял. Не, ну, гэта не прям не абавязкова. Просто трэба, ну, варта не блытаць людзей. Потому что, можа быць, ведаеце, ну, типу, одна і та ж кніга рознай рэдакцыі, то бок, па сутнасці, яна як бы адна кніга. Просто адрэдагаваў адзін чалавек і іншы чалавек адрэдагаваў. Нягледзячы на то, што, напрыклад, пераклад зрабіў чалавек А, і потым рэдактуру зрабіў чалавек Б і В. Вось такая штука. І гэта можа быць адна і та ж, адзін і той жа пераклад ад рознай рэдактуры. І гэта будуць амаль розныя кнігі. Вось. І я разумею, што тебе можа быць такія мелкія па тыпу хібы выпраўляць, але калі зноў жа, вось тут самае важнае, это ты вельмі важную штуку прагаварыў, што тыпу ты на сябе браў адказнасць за тое, каб зрабіць FB2 варыянт. Ты робіш FB2 варыянт і ўсё, і пакідаеш. Ён там так і застанецца. Это помнік памылцы тых, хто займаўся арыгіналам. Няхай застаецца. Это ўсё роўна ўсё файна. Так, прапанова. Цэнзура як імажа. Мне падаецца, больш абразліва зараз гучыць. Які не ўмее страляць, гучыць больш... Ну, я так у нас спрабую разлаваць, як звычайна галоўнага героя. Ну, вось я думаю, што ніякі не ўмее страляць, ён больш крыўдны. Типа, ты ўвогуле страляць не ўмееш. Там на польскай увогуле ні ва што не можа трапіць увогуле. Пакінуў. Падаецца больш. Гэты варыянт падаецца больш крыўдным. Кінуць у яе пустым пісталетам. Здохні, сука, кінуць у яе пісталетам. У яе пустым пісталетам. У яе пустым пісталетам. Выправіў. Наконт монстра-монстросці. Ужываць адно слова для сінонімаў у межах аднаго дыялогу — гэта спрашчэнне перакладу. Просто, ну, яны як бы настолькі блізкія сінонімы у ангельскай. Просто, ну, по тыпу, калі б мы маглі ад пачвары ўтварыць яшчэ адно нейкае слово, то было бы цудоўна. А замяняць яго на зусім іншае, напрыклад, на брыду тую же, то гэта неяк як бы далёка прям, ну, занадта далёкі скок, мне падаецца. То бок, наадварот, гэта, па сутнасці, амаль вельмі блізкія адзін да аднаго словы, і раптоўна пераскокваць на сінонім, які вельмі далёка, мне падаецца, пытанне, што горш, ну, скажем так. Я не думаю, што абодва варыянта, ну, у любым выпадку, мне падаецца, нармальна. Я не той, каб думаю, што гэта прям настолькі прям спрашчэнне. Я разумею, пра што ты, то бок, ну, у некаторых выпадках гэта прям херня нейкая, калі спрашчаюць. Гэты мне ніжэй радару праходзіць. Я не думаю, што ён прям такі крытычны. Тым больш, што у нас просто, я не ведаю, ну, калі ёсць ідэя рэальна вось прям штосьці пачварнае, такое блізкае, максімальна пра пачвару, просто што ніяк не змяняючы сэнс, потому што Monstrosity гэта, ну, па сутнасці, той жа, ёсць просто монстры, так, а ёсць Monstrosity, і гэта па сутнасці як бы адно і тое ж. Прям вельмі блізкае слова. Звычайна просто гэта калі
істота, і гэта вось істота і пачвара, вось такое. Мае пытанне нават істота і пачвара. Істота гэта зневажальная, ты як бы зневажаеш, так? А пачвара дадае яшчэ больш па тыпу наступны як бы этап твайго аддзялення гэта ад чалавечнасці. І зусім іншае, калі ты назавеш гэта прывідам, напрыклад, альбо зданню, так? І ты здань кажаш. І ты такі здань як бы таксама пачвара. Але ты ўжо дадаеш нейкі акрас ёй, то бок не абстрактная пачвара нейкая. Канкрэтыку занадта дадаеш. Вось чаго я баюся з тымі варыянтамі. Ну, я не думаю, я, можа, занадта глыбока капаю. Можа, проста ўзяць да замяніць і ўсё. Таму што гэта не такая прям важная штука. Я спакойна возьму, я проста бачу, ну такі. Падаецца, пачвару мы там не так хутка выкарыстоўвалі. Подогнать под 9.1.5.0. Давайте возьмем 9.1.5.0. Сабе забяром вось гэта ўсё. Ось тут себе возьму, как можно было прочитать. Что у нас тут увогуле? Так, круг нейлону не здесь слева. Сабе. А, гэта вось той, які 10 злева. Так, since nylon moving somewhere to your left, можна вось гэта полностью взять як ёсць. Просто один в один. Так, there is motion in your peripherals. Then it's already too late. Motion in your peripherals, then it's already... А, гэта прям 1 в 1 фраза. Прям 1 в 1. Okay. Да просто повторяем то, что у нас там было. Пачварына. О, докладно, летим туды. Давайте, монстросити. Маленькая пачварына. Блин, прям вельмі трапна. Маленькая пачварына. О, кайфы, прям падабаецца. Прям тое, што патрэбна. А дзе-небудзь яшчэ монстросити ёсць? Давайте мы адразу пробяжымся па ўсіх монстросити, калі яна ёсць. А, гэта адзін на ўвесь дыялог монстросити. Так. Падарня пачварня. Ну. Так, это яна. Это пра яе. Мне вельмі цікава гісторыя Куна і Кунесы. Вы ведалі, што, дарэчы, я не ведаю, по-моему, гэта Руді таксама расказваў адным з відосаў, альбо я так проста дзесьці глядзеў. Адна з адмененых гульняў па Disco Elysium, у Disco Elysium 2 планаваўся пра Куна і Кунесу. Гэта быў бы адзін персонаж. Вы, па сутнасці, кіруеце двумя дзецьмі, у кожнага свой набор здольнасцяў, але як бы разам яны адно цэлы арганізм, скажем так, які па сутнасці перасоўваецца па мапе, і у іх была бы свая гісторыя, па сутнасці, з іх фантазіямі. Тое, што яны там сабе напрыдумвалі, карацей. Ну вось, так што там яно ўсё перасоўвалася бы ў гэта, але праект пад гэта самае падзгарнулі, таму такога не будзе. Але ў іх нават прататыпы ўжо былі. То бок інтэрфейс быў, і вось гэта ўсё, то бок яны ўжо прям прапрацоўвалі гэты момант, але скончылі праект. Не пайшоў ён далей. Так, глядзі 8248. Глядзі 8248. А што, і вось я не... Што я тут гляджу? Хавай яго... Так, пераправіць слова ган каля слова ў холстарс, бо перакладна то зброя, то пісталет. А, ну я гэта ўжо абмяркоўваў, так, это нормально. Мы можам спакойна пакідаць і зброю, і пісталет, таму што ў гэтым самым. Карацей, тут, глядзіце, я, па-моему, ўжо гэта на папярэднім стріме было, але зараз, закранаючы гэтую тэму, тут у гульне выкарыстоўваюцца часта свае тэрміны і, ну, штукі, якія не так, як у нашым сусвеце працуюць, так? І тут давайте я ось. Тут не зусім як бы пісталет, а тут ёсць пісталетта.
І справа ў тым, што гэта у ангельскай выкарыстоўваецца пістол, так. Пісталет гэта ўвогуле, па-мойму, італьянскі варыянт. І гэта тыпу пісталет, каб мы не прыдумвалі там нешта сабе новага, так, новых нейкіх варыянтаў. Мы проста выкарыстоўваем пісталет. Ну, таму што слова як бы запазычанае нават для ангельскай. Гэта не ангельскае слова, гэта арыгінальна французскае слова. Вось, якое азначае проста маленькая гармата. Каб вы разумелі. Вось, і у нас выкарыстоўваецца пісталет, і, у прынцыпе, тут і выкарыстоўваецца, у ангельскай выкарыстоўваецца словы sidearm, то бок, ну, па цыпу ручная зброя. Просто сайдармам можа быць, напрыклад, нават меч, напрыклад. Это тое, што у вас вісіць на баку, то бок зброю, якую вы носіце на баку. Вось, гэты меч з'яўляецца сайдарм, то бок бакавая зброя. Ёсць пісталет, ёсць ган. І па сутнасці у нас з-за таго, што у нас як бы ган у гэтым ган гэта вельмі шырокі тэрмін, і ён не абавязкова распаўсюджваецца ў ангельскай на пісталеты, там не толькі на бакавую зброю, але яна па тыпу зонтычны такі тэрмін, які ідзе пра любую зброю, якая страляе, так. Мы выкарыстоўваем па сутнасці толькі, ну, пісталет альбо зброя. І так, тут дзе я згубіў. 8248, гэта вось яно, выправіў я апошні. Таму ў нашым выпадку зброя і пісталет гэта не такая вялікая праблема, але па-мойму ну, хацелася б, каб хаця бы кансістэнтна было зброя, ну, ган у нас у асноўным перакладзены як зброя, то бок вось гэтыя радкі яны перакладзены як зброя. Так мы месцамі выкарыстоўваем пісталет. Так, пакінуў для ган выкарыстоўваем зброю. Зброя, але тэрміны ўзаемазамяняемыя. Тэрміны ў гэтым дыялогу, канкрэтна ў гэтым дыялогу, канкрэтна гэтым дыялогу взаемазамяняемыя. То бок, калі бы ў яго дзесьці ў кадры быў бы яшчэ кулямёт, то вельмі важна было бы казаць. Рулю? А што руля? А руля ж у нас павусюль аднолькаванне. Так, узаемазамяняемыя. Ёсць. Девять, 2, 5, 1, такі жадок перакладзены інакш. Замяніў 9, 2, 5, 1, падагнаць пад... Так, гэта, каб вы разумелі, каментары, якія яшчэ 4-месячныя даўніны, яны маглі быць ужо выпраўлены, проста яны не былі закрытыя. Давайте паглядзім. 9150. 9150. Падагнаць пад яго. Блин. Треба было запомнить той радок яшчэ. Гэта вось гэты, якія па сутнасці прям поўнасцю паўтараюцца, так. Давайте пераправерым. Left, there is motion in your peripherals, then it's already too late. Да, ну гэта прям поўнасцю аднолькавы радок, прям адзін у адзін. Вось. Твой периферыйны зрок рэагуе, але ўжо занадта позна. Вітаю, містер Сінкер. Падагнал. Мне падаецца, прям тихо-тихо будзе вам это треки. Я не ведаю, может быть у меня тихо просто. Падаецца нормально уже. Так. Идем далей. Мы на 9425, то бок, ну, па сутнасці, нам усё яшчэ застаецца трошки менш за 5000 радкоў у гэтым дыялогу. Зброя знікае, мне падаецца, прям адзін у адзін. Гэта ўсё прям паўтараецца. Still numb from the recoil, the lieutenant holsters it under his arm. Зброя знікае з твоей рукі, усё яшчэ знямелая пасля стрэлу.
Усё яшчэ з нямелай пасля стрэлу. Так, лейтенант Кавай буру пад пахай. Так, пум-пум-пум. Пачакай. Яна прям ужо супадае, што? Яно ўжо было выпраўлена, просто в каментарах хутчэй усё згубіўся. Так, яно ўсё аднолькава ўжо. Праверю яшчэ 8248 гэта наконт зброі. Так, зроблена. Гэта ўжо зроблена. Тут нічога я не бачу розніцы. Правильно, я ж прям 1 у 1 павінна 5 варыянтаў быць. Не, пачакайце, толькі 2 варыянты такія. Ага. Пачакайце-ка. У нас дзесьці не супадзенне. А ў чым... А чаму яна 2 разы сустракаецца? А гэта сустракаецца... Не, ўсё нормально, 2 разы, ну, не, ўсё ў парадку. Ўсё ў парадку, ўсё сышлося. Я, по-моему, уже павітаўся, містер Сінкер, але я павітаюся на ўсякі выпадак яшчэ раз. Так. Пум-пум-пум. Прям старыя каментары, бачыце? Так. Гэта і 9273. А што ў 9273? 9200... Так, ідзем. Зноў. 9273. Забіраем гэты радок і параўноўваем. Так. Так. At least you understand the gravity of the situation. I think you're underestimating the gravity of the situation, detective. You need to take... Так, пачакайце-ка. 9273. Это той, на якім... Так. Частка, што супадае, перакладзена інакш. We need to take a breather from the scene. He points at you. Now. Вось яна, другая частка. Нам трэба асвежыцца недзе падалей ад месца злачынства. Так. Мы паказваем себе пальцамі. Зараз. Трэба адпачыць ад гэтага месца. Так, зразумеў. Вось гэта. Ёсць. Цудоўна. Зараз жа. Ну, калі зараз жа, то і там прыйдзецца выпраўляць. Так. Давайте, зараз жа гучыць больш. Зараз проста неяк быццам нікуды. Мы зараз і ў папярэднім выпраўляем. 9273 там, по-моему. Освежиться. Отпочить. Нам треба отпочить. Згодна. Отпочить. Що я роблю, блін? Так. Отпочить. Девять, два, семь, три. 9273. І тут ось так будемо. Показуємо пальцем. Добре. Ось, єсть. Я зараз, хоча за все зроблю перепинок на 5 хвилин, поснідаю, вам запущу трошечки як він, рекламну паузу зроблю і вернуся до вас після гэтага. Тільки прикачуся ось сюди, виправив. Знайду себе наступний радок, ось. Гэта я нават ведаю, што ўжо будзе. Ладно, потым разберемся. Я вас зараз на перапынак адпраўляю, а сам паем. Хутка буду.
Так, есть. Працягваем далей. Так, 8248. Гэта было пра зброю. Так, ён забірае зброю. Так. Пакінуў. Это мы ўжо абмяркоўвалі. Shoot himself in the mouth. Получить 7448. 7448 получить. Так, чего ты, халяра, чакаеш, куна? Скажи, каб ён стрэліў сабе ў рот. Вось гэта, прастрэліць сабе ў рот. Я нашмат разоў гэта ўзгадваю. Прям... Пачакайце-ка. Гэта у нас увогуле у папярэднім дыялогу было. Ну, то бок у першай палове дыялога гэтага пра стрэліць сабе ў рот. Там, ну, там не пра выпусціць мазгі, яно якраз такі стрэліць сабе ў рот. Просто яна літаральна паўтарае гэту фразу. Так. Мяне не падстрэліў. Так, і там нават even няма. Таму яго трэба прыбраць будзе. Так. Рана сучка нават не стрэльне. Так. Нават не стрэльне. Мяне не падстрэліў. Ну, таксама хочацца дадаць, яна прям будзе гучаць лепей фраза. Мяне не падстрэліў. У рот сабе не стрэліў. Так. Ёсць. Там няма таксама, альбо нават. Але хочацца. Пацыфіст нейкі, ну, ачмурэў. Это яшчэ яна кпіць, каб вы разумелі кантэкст сітуацыі, яна кпіць з вас за таго, што вы яе не застрэлілі. Так. Восемь на 4-8 пакідаю зброю. А, тут пісталет? Ну, тут зброя, тут weapon. Ёсць яшчэ не толькі ган, ёсць weapon. І ў выніку тут зброя, і пісталет. Тут як бы там такая штука атрымліваецца, таго, што проста ангельскай выкарыстоўваецца больш слоў на гэта. А мы далёка адысці, мы не можам выкарыстаць, тыпу, сайдарм. Там ёсць пераклад, але гэта словы 2-3 патрэбна выкарыстоўваць для таго, каб перадаць яго. Я не памятаю, мне зараз у галаву нешта не прыходзіць. Па тыпу... Блин, не памятаю, ёсць прям тэрмін на гэта сайдарм і прям пераклад на яго, але па сутнасці з-за таго, што табе прыходзіцца выкарыстоўваць два слова замест аднаго ў слове сайдарм, ну як бы такое сабе. Прасцей проста пакіну зброю. Не, я зараз падумаю, лейтенант хуткім рухам хавае пісталет у кабуру. Не, нормально. Пакінуў. Тут пісталет і зброя тут узаемазамяняемыя. Конкретно ў гэтым дыялогу. Таму што у сцэне ёсць толькі адна зброя. 7-3-6-0 глядзі. Добра, глядзім. 7-3-6-0. 7-3-6-0. А гэта было... А я не ведаю пра што. Таму што каментара ўжо няма. Слухайте, вось гэтую ўсю галіну, мне падаецца, можам спакойна закрыць. Таму што яна вельмі далёкая, гэта ўся галіна дыялога, вось зараз мы яе прям закрыем.
Яна тут на 3000 радкоў прыкладна. Я якраз таки магу... Так, это у нас 1, давайте, да, перайдём. Вось гэта. Уся галіна нахрен закрываецца. І вось мы 7450, і мы ўжо раптоўна ў 9400. Тут прям моцны скок атрымліваецца. Так, гэта прям кароткая была. Не, 7360 якраз таки ў той галіне знаходзіцца. Вось жа зараза. Але тут блізка. Давайте вось гэта. Вось так закрыем. Вось оно. Кім Кіцурагі будзе адказваць. Рыторыка альбо Кім Кіцурагі уступіць. Што ў нас тут кантэкст? Дасі мне свой пісталет. Так, дасі мне пісталет. Я таксама мушу паспрабаваць. Это ўсё і так выглядае блага. Страляем, як нейкая шпана. Ён змаўкае, націскае плячыма і зараджае пісталет. Так. І рыторыка. Не, напэўна, не. Гэтым разам мы трапім у кагосьці іншага. Так. 7360. Наперад. Я не супраць, толькі не прамажце. І вось пісталет. І вось он. Ага. Ну, то, па сутнасці, з таго, што тут рознасць у тым, што ёсць там мадэль. Калі ты ведаеш мадэль, і калі не ведаеш мадэль. Зяем. Яно не прамажце. 7360, няўжо яно было... Чакайце-ка. 7360, яно не было ў папярэднім самым. У частцы 1. Блин. Як бы мне так это праверыць хутенька. Просто яно тут не згубіце, не прамажце, гэта тут памылка ў 7360. Пам-пам-пам-пам-пам. Давайте тут зменім, калі што будуць канфлікты, потым іх будзем выпраўляць. Гэта не такая вялікая бяда. Толькі не згубіце, і тут зяе. Давайте ўсё ж таки блішчыць. Мне блішчыць так там больш падабаецца, чым зяе. Ну-ка, як бы каментар кажа, глядзі 7360, я не ведаю, чым каментар, але яно і дакладна іх патрэбна было пераправерыць, мне не падабаецца 7360. Выправіў 7360. Падагнаў нават. Падагнаў пад... Падагнаў пад 9. 461. Каментар вываліўся. Получить shoot him down по диалогу вышэй. По диалогу вышэй. Это может быть складаным. Так, ладно. Давайте эту галину закроем. Просто по диалогу вышэй я как бы не ведаю, что конкретно по диалогу вышэй. Это мы на 6, и мы на 6 закроем. Блин, там яшчэ ёсць. Ложок. Ну и там прям до халеры будем. Не, мы ведаеце, что мы перейдем адразу у усе спасылачки вось сюда. И мы усё вось это позакрываем. Как бы галіну побачыць нормально. Вось она пачынаецца. На конт вуши звенять. На бэнд-корпусе і на вербуме паўсюль звеніць у ушах. Але калі вуши замяніць на галаву, то можа звенець гудзець як сама галава, так і ў ёй. Такі цікавы факт. То бок павінны замяніць звеніць у ушах, а не вуши звеняць. Я так правильно зразумеў. Так, уша. Добра. Мы зараз гэта зробім, толькі я з гэтым каментаром скончу. Лінейкі сведчаць непакоя. Shoot him down. Вось. Getting him down. А дзе shoot him down? Так. Shoot him down.
А, яно увогуле ў іншай галіне. Зразумеў. Блін, яно проста ў папярэдняй, у першай частцы дыялогу мне параўноўваць складана. Вось тут увогуле выпала на Shoot Him Down у рэплікі гэтай. Некуна, калі я не магу... Блін. Я лезу, падаецца... Мне проста моя мэта як бы выправіць памылкі, якія ёсць. Таму што я планую сам яшчэ вычытваць гэта ўсё. Ось, але потым гэтую рэпліку не сустрэць. Так. Дзе яшчэ Shoot Him Down сустракаецца? Як ён? Збіць. Я могу паспрабаваць сам. То бок, ну, паўсюль. Просто як яго... Чаму я не шукаю праз пошук? Я шукаю зараз праз пошук, вось яно. Я вось гэта зараз і раблю. Просто у нас няма ніводнага перакладу... У нас ёсць толькі адзін пераклад Shoot Him Down. І кожны раз яно па-рознаму. Ось. Просто як яго... У ангельскай гэта нармальна гучыць фраза. Я не ведаю, як яе перакласць прямо на беларускі, каб это гучала нармальна. Не бачна за топам гулем. А, ну, не, вось. Не, вось, я гэтым самым карыстаюсь. Нормально. Я спрабую зараз прыдумаць, што рабіць Shoot Him Down. Таму што, па сутнасці, паўсюль у кантэкстах гэта... Слова проста, мне патрэбна ў ідэале адстрэліць яго. Мы ж, ну, ці можна ў гэтым выпадку выкарыстаць слова па тыпу адстраліць яго? Ну, тыпу, па тыпу, як збіць яго. Такое слово ўвогуле існуе? Адстраліць. Не? Адстраляцца, адстраляны, адстраляць. Тлумачэнне. Не, гэта не то. Это адстрэліць набоем. Мы ўжо ўжывалі калі гэта слово, здаецца, у парт 1. Так у парт 1 яно... Ну, блін, я не ведаю, мне проста зараз хутка не пераскочыць на парт 1. Давайте. Просто у парт 1 патрэбна ісці, мне трошки лянутна гэта рабіць. Адстрэліць. Ёсць. Адарваць кулей снарядам. Дык можна тады проста паўсюль. Я не магу. Калі я не магу адстрэліць, ніхто не можа. Яго. Калі я не магу яго адстрэліць, то ніхто не можа. Давайте паўсюль проста яго адстрэліць. Так, я думаю, нормально. Трэба яшчэ ў парт 1 пераглядзець. Таму што вось парт 1, яно... Ты павінен яго... Ну, тут ёсць збіць, але мы хутчэй усё замянялі на нейкае іншае. Я амаль упэўнены. Могу паспрабаваць... яго адстрэліць сам. Паспрабаваць сам яго адстрэліць. Вось. Калі ёсць такое слово, то карыстаемся, бо... Карыстаемся словом адстрэліць. Сем-3, 1-7. 7-3, 1-7 таксама, мне падаецца, ўжо з першым дыялогам. Мне складана спалучаць такія радкі. Я просто боюся, што рэальна, я не памятаю, на якім моманце гэта самае пачынаецца. Пачакайце, у мяне каміты павінны быць, якія мне падкажуць. Даўно там было, але ўсё ж такі. Пум-пум-пум. Вось гэта, не тое.
Блін, тільки на гэту галіну можна неяк? Ось гэта. І зараз паглядзім. Блін, тут скала неяк прасачыць. Гэта яна павінна быць усё. І ўжо так даўно. Даўно не можа быць. Але з іншага боку... Не, яно можа быць ось тут дзесьці. Пум-пум-пум-пум. Гэта проста вельмі старая, і тут каміт можа быць прям стары. Ну тут ёсць так. Друмылка. Так, не, гэта ўжо я вельмі далёка ў гісторыю пайшоў. А дзе раздзяленне я зрабіў? Я не бачу сваё раздзяленне. А можна толькі мае тады каментары? Так. Блин, тут сортировки просто по моих только нема. Блин, а можно... О, тут можно як древо побачить. Давайте попробуем. Это может дренно скончиться, але мне цікаво. Не, нічого не відбулося. Ну ладно. Можно только от меня? Не? Не, я не ведаю, короче. Я спробував. Я реально спробував. До речі, наконт вушей. Ёсць яшчэ размоўная форма у вушу. Яна выкарыстоўвалася. Яна выкарыстоўвалася, я її замяніў просто. Звенела у вушу. Так. Я ўжо... Я бачу пра карыстацца. Я ўжо бачу. Пачакайце-ка. Я зраблю одно, і тут это... Пачакайце-ка. Я спрабую зрабіць хаця б одну штуку. Так. Ну я, в принципе, зрабіў там з адстрэлі, так што, в принципе, не варта было рухаць наперад. Што я бачу? З адстрэліць разабраліся, у нас там было яшчэ одна неправільная нейкая хрень. Не, я вярнуўся туды назад. У вушу, так, з вушамі. Вяртаемся да вушэй усіх. Тая вушы ўсё яшчэ звіняць. Вось гэта. Колькі такіх у нас? Тут увогуле выпала. У вушах яшчэ звініць. У вушах яшчэ звініць, гэта правільна. Звініць у вушах, правильно? Звініць у вушу. Вось гэты варыянт, он быў спачатку у вушу. Потым мы яго замянілі толькі што пры вось правільнай стриме. Ну, мы будем сёння что-нибудь рабіць. Мне падаецца, я зламаў. Так, яно вісіць. Нічога не рэагуе. Так, чакаем. Оп. Усё, зламалі. Чакаем. Ажыў падаецца. Так, ажыў. Пошук. Зламаў, так, я ўжо паспеў зламаць. В ушах яшчэ звініць. Каментары зніклі, усё. Падасюды з каментары, правильно? Ну, альбо частка іх хаця бы. Твае вушы ўсё яшчэ звіняць. Вось гэта тое, што неправільна, але я у вушу там... Вось тут было, так? Я хацеў паглядзець, як яно было дагэтуль. І дагэтуль яно было. І вось тут я не магу змяняць. Вось яно падвісла. Я хацеў паглядзець, што, які варыянт быў дагэтуль. Божухна. Як жа табе дрэнна.
это 9012. Ось он. Усё яшчэ звініць вушы. Ну, значыць, калі мы гэты варыянт бярем, то ён правільны. Але у нас спроба замяніць. Проверить совпадение з 8029. Проверяем з 8029. З 8029. Идем, блин. Пушку. 8029. В ушах яшчэ звініць. Ну, ось, звініць вушу. В ушах яшчэ звініць, гэта правильно. То бок, па сутнасці, я выправіў правильно, усё было, і яна неправильно выправіў. Усё. Я згубіўся. А дзе я быў? Так, шукаем далей. Ringing. Это не в уши. Ось тут у нас только в уши. Так, я правильно выправил, но неправильно. Ось и все. Ось Ось яшчэ звініць вушу. Ось, все. Просто правильно было управлено, но неправильно. Ось все. Зараз управлено назад. Это мы закрыем, чтобы не перешкоджало. Все, подаецца, мы разобрали, развязали тут это набор управлением. Так. Вушу ёсць, карыстацца. Карыстацца я бачыў. Просто ўсё па парадку. Раблю тое, што збіраўся рабіць раней, а то я так буду переключацца кожны раз. Усё далей і далей, яно бясконца так будзе. Получить 7317. 7317. Я боюся, што у той месцы я гэтаму ўжо ў першай частцы дало. Але не, падаецца, вось каментарый ёсць, значыць, усё парадку. 7317, але ж гэта альтэрнатыўны радок. А, ён там, зразумеў, там альтэрнатыўны радкі. Што у нас тут? Што гаворка? Тут літаральна, дарэчы, у ангельскім варыянце тое ж самае, толькі ў адным месцы ёсць коска, а ў другім няма. Тут цікава. То бок гэта 1:1 на ангельскі варыянт. Просто тут яны вось у гэтым варыянце ёсць коска ў папярэднім, а ў гэтым няма. Вось і ўся розніца. Каб вы разумелі, памыляюцца ли ў арыгінале, у арыгінале таксама ёсць. Штосьці з гэтага павінна быць памылка. Нешта мне падказвае, штосьці з гэтага з'яўляецца памылкай у арыгінале. Так. Даси мне свой твой пистолет. Я так сам мушу паспрабаваць, але не хочу стрелять со своего. Есть. Это мы отправляем. Хардкор. Давайте я зараз яшчэ раз гэта так жадаю. Дзе я там? Проторейв. Хардкор. Так, выбрали. Пропоную пакінуць арыгінальны працяжны. Так, спадзяюся, гэта не стане вашай чарговай дэманстрацыі. Тут таксама. Памылачка. Так.
А тут есть такой уже, да, такая реплика. Вось тады яно будзе не спалучацца. А мы... Так, яно будзе не спалучацца тады. Вядома, не. Вядома, не. І, напэўна, не. Давайте вось так. Мне больше гэта падабаецца, нават варыянт. Так, это кажа рыторыка. Мне падабаецца больш варыянт, які быў вось тут. Першы раз. Не, напэўна, не. Напэўна, не. Гэтым разам трапім у кагосьці іншага. Я там таксама выпраўлю. Пакіну працяжнікі, чаму бы не. Ёсць. Ось гэта хутчэй вядома, чым напэўна. Я не бы так упэўнены, я бы так упэўнены не быў. Я просто, я зараз не магу, мне не настолькі прям ведаў, але нешта ў мяне варушыцца, што падказвае мне, што можа так не быць, што гэта можа быць памылка. Я не магу зараз гэта падтрымаць нічым, кроме сваёй чуйкі, і ўсё. Таму і мне лянутна трошкі шукаць. Але калі хтосьці ў чаце можа за гэта за альбо супраць выказацца, калі ласка выказвайцеся, таму што я зараз не помню. Семь, 3, 4, 8. Куна замест я. А, ну так, дакладна, тут прям моцна. Так. Важно, таму што Куна кажа то у сябе ў трэцім твары. Куна. Так, это самыя жаласныя менты, якіх Куна толькі бачыў. Жаласная. Жаласная пара ментоў. Так. Згодны. В третім твары я зноў асобы. Згодна, of course, безумоўна, напэўна, гэта хутчэй, мабыць. Не, напэўна, гэта дакладна. Ну, тыпу, жалезна. У нас згодны з Куна, так. Ну, так. Ён жа ж гэта. Куна заўсёды аб сябе ў трэцяй асобе кажа. Напэўна, прыслоўе беспамылкова, з разлікам, без рызыкі. Называецца дзейнічаў заўсёды напэўна. Ён не любіў апрацаваць прыблізна, абы як. У значэнні пабочнае слова «мабыць», хутчэй за ўсё. Напэўна, была Пераканалі. Пераканалі. Вядома, не. Я просто, калі што, я блытаю, я, напэўна, не заўсёды правільна павую.
Таму ў мяне неяк такое, з-за таго, што яно ў галаве неяк неустойліва, яно магла быць памылка, так. Рок Коридор отправляется 500, дякую, Еріка. Ёсць. Мгм. Погодзі-ка, гэта цікавая галіна дыялогаў. Стараем як нейкая шпана, ён змаўкае, паціскае плячыма. Вось тут памылка, дарэчы. Але не. Не-не. Наперад. Не, тут пачакайце-ка. Ну ладно, не-не, можа быць нормально. Мне мозг нешта тупіць зараз. Наперад я не супер, паспрабуйце не трапіць у ахвяру. Спатрэбіцца твоя зброя. У іх на двоіх одна руля. Ой, унутраная імперыя. Заўважыла гэта. Это самая жалостная пара ментов, я толькі бачыў. І тут кім такі афіцер. Чаму у нас толькі один? Так. Одна руля. Давайте... Одна зброя я бы тут скарыстаў бы. Потому что у контексте диалогу не трошки не пасуе. Ну, неяк... Ну, тут конкретно скотча прям. Мне спатрэбіцца твоя зброя. У іх одна зброя. Альбо один... Тут якраз таки можна і один пістолет. Просто, ну, руля, альбо тут. Просто я б не думаю, что Кіцурагі бы сказаў слово руля. Потому что ён, па сутнасці, рэхам паўтарае only have one gun. І вось only have one gun. І вось тут варта, вельмі важна, каб яно было падыходзіла. Мне спатрэбіцца твоя руля. Мне спатрэбіцца твоя руля. Тут справа такая, што мне патрэбіцца твоя зброя, тут што заўгодна можа быць. Тут важна, каб яно супадала фраза кунаэсы, нават, з фразай Кіцурагі, таму што ён падкрэслівае гэта. Тут ідзе такое they only have one gun, яна крычыць, і такое рыторыка, унутраная імперыя такая, упс. Куна, ну, ён кажа, не важна, што кажа Куна, і потым Кім Кіцурагі. Officer, why do we only have one gun? То бок ён, па сутнасці, паўтарае гэтую думку Куна. Кунеса, побачаюся, гэта не яна. На двоих один ствол. Ну так, одна руля. Просто я не думаю, што Кім з яго прафесійнасцю выкарыстоўваў бы слова руля. Ён бы выкарыстоўваў альбо пісталет, альбо зброю. Я думаю, одна зброя, давайте на одну зброю. І гэта рулю бы яны хутчэй бы сказалі. І гэта самае, Кунеса хутчэй за ўсё бы сказала одна руля. Але Кіму настолькі не пасуе казаць ствол. Ну, типу, гэта ж ён, Кім размаўляе ў тэрміналогіі, так. Ён бы не ну, по типу, уяві сабе чалавека педантычнага паліцейскага, які кажа пра ствол. Ну, я не ведаю, гэта не ў стылі гэтага самага. У іх на двоіх одна зброя не вельмі. Я згодны, мне не падабаецца не так. Але гэта павінна, каб фраза супадала. Потому што яна падкрэсліваецца потым. Тое, што можа адначасова сказаць Кунеса і Кім нам патрэбна.
Дазволіць якому і ствол. Ладно, пераканалі. У прынцыпе, ну, просто трэба зразумець, у пэўныя моманты, я просто гэта падкрэслю, не зараз, таму што патрэбна нешта ўпраўляць, але кім час ад часу ён пераўтвараецца ў раптоўнага комік-рэліфа, так? Ну, то бок ён становіцца камедыйным персонажам. І вельмі нечакана, у гэтым яго як бы прыкалдэс, так? Ён у асноўным ён педантычны, сабраны і амаль ніколі не карыстае, акрамя момантаў, калі гульня такая робіць шчоўк, і ён становіцца жартаўлівым персонажам. Ну вось, калі вы нешта адбываецца, пачынае адбывацца нешта камічнае, прям камічнае. Вось, але ў большасці сваёй ён захоўвае, ну, па тыпу сваю халоднасць. У Косе не, тут такога таксама няма, тут лепей слоўненькам абысціся. Толькі адна руля. Офіцеру. Чаму у нас толькі адна руля? Не, нормально. Ведаеце што? Я думаю, пераканалі. Я думаю, нормально. Гэта трошкі нават больш падкрэслівае. Я зараз плюсы як вучыць. Я зараз перачытаўшы, не гледзячы на тое, што гэта не зусім да яго падобна, але з-за таго, што ён паўтарае за Кунэсай, гэта яшчэ больш падкрэсліваецца гэтае паўтарэнне. На The Lost Vikings і на Biotic Factor адпаўляйце па 500. Дзякуй вялікі. Я думаю, што гэта нават лепей. Тут вельмі заўважна, што у дыялогу, што ён рэхам паўтарае вось гэтую фразу Кунэса. Ён такой, чаму у нас толькі адна руля? І ты такі, о-о. У мяне яна, тады яна таксама ёсць. Я проста боўдзіла, які ўсё робіць па-дзіванску. Ага. Ну, добра. Пісталет зя у нас уже было. The Peace. Увогуле. Наконт блытаніны, так? Наконт блытаніны. Там, карацей, у нас яшчэ дадаецца да пісталета, сайдарм, ган, пістол, по-моему, увогуле не выкарыстоўваецца, толькі пісталет у ангельскай. Што яшчэ было? Ну так, вось оно, яшчэ дадаецца піс. Ён-то так-то кавалак, боже, не кавалак, маецца на ўвазе, што пісталет у кантэксце гэта. Просто, выбачце, тут ужо, на сінонімы я лепей не буду даваць нейкі сінонім яшчэ і на гэта. Ой, выбачце. Shines in. А у нас shines in блішчыць у нас, у асноўным, блішчыць. Так. Ён яшчэ у нас мадэль полностью. Ну, а мадэль, ладно, пісталета, калі называецца. Блішчыць. Там далей яшчэ ёсць. Давайте адразу, сколько минут. Блішчыць. Я заменю просто паўсюль блішчыць. The Peace. Ну, цікава, што дзе, чаму ён канкрэтна тут пачынае. Там два разы паўтараецца пісталет у сказе, дзе ган і пісталет. Дзе ган і пісталет. Што? Пісталет. Давай-ка. Строим книга шпана. Тут firearms есть. Ну вось то. Зразумеў, тады будзе пісталет. Не, ўсё добра. З рулі я пагадзіўся. Ну тут ўсё ж такі трапна. Мне падабаецца тое, што я спрабаваў выправіць. Асноўная мая праблема, якую я спрабаваў выправіць, яна насамрэч выправляецца проста тым, што мы трохі змяняем сэнс гэтага. То бок яно узнікае канфлікт, так? Але, скажем так, выправляецца тым, што ён рэальна паўтараецца Кунэсай.
І тады яно нармальна спалучаюцца два сказы, таму што Кунеса кажа сваю фразу, і потым ён такі паўтарае рэхам за ёй. І вось гэта паўтарэнне рэхам мне вельмі больш за ўсё бянтэжыла. Таму што гульня вельмі часта карыстаецца гэтым. Персонажы паўтараюць за адным фразай, і гэта прям про гіганцкая колькасць такога. На гэтым дыялогі цэлыя жарты пабудаваны, і гэта вельмі важна захоўваць, я думаю. Таму што гэта тое, што дазваляе... Я разумею, для чаго яно зроблена. Калі бы адказ быў у Кіма Кіцурагі на гэтым самым адразу бы пасля яе, то можна было б па-іншаму пабудаваць дыялог, так? Але часта ў дыялогу у цябе ўрываецца некалькі яшчэ рэплік, і гульня такім чынам захоўвае сувязь да якой фразы, якая фраза ідзе. Рэфрэнам. Рэфрэн, так. Яно як бы не толькі паўтарае, але яшчэ і дазваляе не згубіцца ў дыялогу. І калі прыбіраць гэтае паўтарэнне рэхам, то ты просто, як бы, яно незаўважны элемент, які дазваляе сачыць за размовай. Таму што так можна згубіцца з-за таго, што ідзе потом у цябе выступае некалькі тых самых унутраных галасоў выступае ў размову, альбо яшчэ хтосьці штосьці кажа. Час часу становіцца прям складана сачыць. Так, Peace Shines. Вышэй перакладзена інакш. А дзе вышэй канкрэтна? Там пісталет, дзесьці зброя. Не прынцыпова любы з тых самых. Кіно пісталет. У нас, дарэчы, прямо зараз у саундтрэке праігрываецца про момент отстрела трупа. Ось прям. Уся сцена. Вельмі падыходзіць. Мы якраз у гэтым моменце. Вось тое, што я амаль прадзяўбаў, луз. Тут дзесьці было не згубіце. А можна канкрэтна слова было так. Толькі гэта не згубіце. Не згубіце. Не згубіце. Не згубі. Это яшчэ з першага ўжо дыялогу, таму... Не, ўсё падаецца выпраўлена, не праблема. Так, вяртаемся, дзе мы там. Пакіну пісталет, ёсць гэта. Прапаную выкарыстоўваць адну прыстаўку ў слова stolen для камічнасці, скрасці. Я думаю, хтосьці скраў яго ў мяне. Скраў пісталет. Пісталет быў скрадзены. Так. Окей. Паглядзім яшчэ. Мабыць, нехто мяне абакраў. Скраў мяне зброю. Пісталет скралі. Скраў мой... Я згодны, в прынцыпе, добра. Так, яно больш камічна атрымліваецца нехта. Нехта... Хтосьці, так, я думаю, хтосьці скраў яго ў мяне. Скраў у мяне зброю. Так, я думаю, што яно трошки больш працуе на эфект. Абсолютно без паліва такі. Хтосьці скраў, скрадзена. Скралі, зусім скралі. Замяніў. Падабаецца. Я думаю... тут яшчэ, мабыць... Я думаю... Хтосьці скраў яго ў мяне, скраў мяне зброю, пісталет скралі. Пісталет быў скрадзены.
Докладно скрадено пистолет. Скраде. Пистолет был скрадено. Пистолет был скрадено. Скрадено. Мгм. Це нас перекладено вище, і, мабуть, вона о. Так, нічого не казать. Нічого не казать, а по-моєму, у нас это було, так. Давайте-ка я зараз хутенько ще в глосарик зазирну. Я просто не пам'ятаю, зараз посилочку собі відчиню його. Так. Де він у мене? Я вам спеціально затемнив екран, нічого жудосного не відбулося, все в порядку. Не бентежтеся. Так. Глосарий. Перепроверяем на усіляки. Я не думаю, що Гушара помилився. Але я... Так. Де воно? Нас нічого не казати. Ну так. Це наш варіант. Я сподіваюся, трек не занадто голосний, бо він прям фігачить. Докладно скрали? Скрали. Скрали повністю, цілком. І ще скрадуть. Я перечитаю час часу коментарі, які я пошню. Просто так. І потім я згадую, що я вже відказував. Так. Особисто, коли концентруюся на щось таке, по типу сочить, де я там зміняв, чи що не зміняв. Попадіння 8336. 8336. Так, давайте його повністю заберемо туди, щоб там і оцінювати, бо інакше це може здернутися. Так, ти у нас... Ось так. They have tools and the men. If they put him up there, they can take him down too. Ну, яно тут амаль рознае сказы. Ну, в сэнсе, што нават гэта палова якая-то падобная. Іх ёсць інструменты і людзі. І раз усё сведчыць, што гэта яны, так, і у іх ёсць неабходныя нам прылады. Ну, прылады, я бы сказал. Ёсць прылады і людзі. Калі яны узнялі яго туды, калі яны... ну, і раз усё сведчыць, што гэта яны узнялі яго, так, яго туды, і вось фразу Кіма скончваюць. В прынцыпе, толькі адно слово. Нормально. Альбо там tools замяніць на інструменты. Ну, прилада тут не удакладняецца. Я б нават у сэнсе тут tools хутчэй за ўсё настолькі ў абстрактным, неканкрэтным сэнсе, што прылада падыдзе. Так. Праверыў, замяніў інструменты. На прилады. З 8336 получить. Окей, идем на туды. Сполучить то, что у нас есть такое. Только я уже выдалил. Значит, змогут спустить. Так, 8336. Вертаемся назад. Я рано это выкинул. Так. Знову ж вернули його.
змогуць яго адтуль, значыць змогуць яго адтуль. Змогуць і спусціць. Значыць, змогуць і спусціць. В прынцыпе, тут не тое, каб штосьці змянілася. Палучыў. Ага, дадаць зорачку яшчэ ў нас. Смактаніце хуйца, сукі. А чаму мы тут те самае? А чаму мы тут цэнзурым? Тут жа няма неабходнасці. Мы ж, па сутнасці, калі вы не ведалі, то першая версія дыска Elysium была ўвогуле без цэнзуры. Твіч Не, пра хуйца, я думаю, што твічу пофіг абсалютна. Гэта самае. Глядзіце, першая версія дыска Elysium была без цэнзуры ўвогуле. Яны замьюцілі толькі словы, якія на тым жа твічы забаронены. Так. І ўсё. І, па сутнасці, мінімальная цэнзура, яна дадалася, і дадалася яна, наколькі я разумею, толькі калі агучка з'явілася. Таму што для мяне быў момант такі. Я гуляў арыгінал, і потым я, калі дырэктар скат атрымаў, яны, па-моему, бясплатна яго нават абнавілі для дырэктар ската мне, і я ў дырэктар скаце ўжо з'явілася агучка, і быў гэты. Словы былі не зам'ючаны, ну, запіканы некаторыя словы. Ось. Іх там даволі мала, іх не тое, каб шмат, але ў размове кунесы тут яно праскаквае даволі шмат. І гэта адзінае слово, па-моему, якое зам'ючана на ўсю гульню. Не, ёсць яшчэ адно. Ведаеце, смешная вельмі хрень. Ёсць арт-коп, гэта вось учора вызначылася. Вось. Арт-коп, там ёсць думка арт-копа, карацей. І гэтая думка арт-копа кажа слова гаўно, так? І яна, тыпу, спачатку, перад тым, як вы апрацоўваеце думку арт-копа, вы кажаце слова гаўно нават у самім заданні гэтай думкі. То бок думку перад апрацаваннем мы маем слова гаўно. Калі думка апрацавана, то гэтае слова ў вырашэнні, як бы, разрашэнні гэтай думкі, там, па-моему, нешта такое, яно запікана. І гэта ў арыгінале. Гэта я не тыпу мы зрабілі так. Гэта ў арыгінале так зроблена. Можа быць, гэта памылка, можа гэта выпадкова, а можа быць, гэта наўмыснае падкрэсліванне мастацтва, карацей. Тыпу, не можам дазволіць мы ўжо сабе слова гаўно. Яго трэба цэнзурыць. Просто прыбраў цэнзуру. Так. Пімкаб, коска. Ну, нормально, мы ўжо амаль на 10 тысячы. Мы тут добраліся. Кропка замест двукося. Двукося? А не двукроп'я? Двукроп'я мелася на увазе. Ну, двукосяў тут не тое, каб шмат. Таму... Тут двукосе прадзяўбана, наадварот. Калі што. Яно тут ёсць. Калі б не гэта... Вось, тут павінна быць двукосе. На пачатку. Яно прям адсутнічае. Получить, or we can try з 9896. Давайте. Глядим. Давайте вот гэта. Забираем и приносим туда. Каб разобраться. Праз браму, перамовамі альбо сілай. Я не прыхільнік сілавого падыходу, ён аглядаецца. Можна таксама паспрабаваць знайсці які-небудзь абходны шлях, што праўда малаверагодна. Or we can try. Так.
Можна таксама паспрабаваць, таксама можна скарыстацца. Таксама можна таксама. Ну, тут без разницы, давайте, таксама можна. Таксама можна паспрабаваць знайсці які-небудзь абходны шлях, што, праўда, малаверагодна. Выправил. Есть, поехали далей. Тело крутится на ремени. Какие у нас варианты? Тело крутится так, на ремени. А не у ремени оно повинно быть. Ну ладно, висеть на ремени, так. Не-не. Тело крутится на ремени. Выправил. Так, добра. Тады давайте гэта у нас. Няма шмат кропляў у арыгінале, окей, а далей. Але што яшчэ мы можам зрабіць? Добра, идём. Вырашыць попросіць дапамогі. Коммитирует. У нас коммитирует, у нас увогуле ёсць ужо. Гэта было 4 месяцы назад камент, але у нас коммитирует павінна быць ужо. Было. Коммитирует. Вырашыць. Гэта прям зярынкі, наколькі памятаю, у нас азначаны ўжо прям выкарыстаныя варыянты. Тады вырашыць. Ну так, атрымліваецца. І давайте-ка пашукаем іх увогуле. Ну вырашыць, оно ўсё. Вырашыць гэта тое, што нічым. Што у нас будзе? Так. Выправіў на вырашыць. Так, можна, чому бы нет. Некроманты, ритуал некроманты. Так, і ласка, спыніце спробу правесці ритуал некроманты. У нас ёсць больш важная справа, згодна. Мы нормально так, нормально, мы уже на 10241. Я, конечно, не думаю, что мы прям сегодня доберемся до конца. Ось, потому что глядя, мы 2 гадзіны уже просидели, так? Але я думаю, что мы можем, в принципе, завтра нават паспець і вернемся тады да мірагаловага. Там расістак, які на браме стаіць. Я яго не кранаў ужо прям жудасную колькасць часу. Ось, і магу вось якраз таки заняцца. Але мне падабаецца прагрэс. Я адчуваю, што штука робіцца. Трэба не забыць толькі закаміціць гэта ўсё, то працягву яшчэ. Так, прабраць першы займеннік, сіла ўяўлення да твоіх правак. Не абавязкова. Не абавязкова.
Не обов'язково, ми можемо не прибирати тут твоєго. Так, у тебя есть питание, правильно? Сила твоего уявления до твоих послов. Я думаю, покинуть. Не глядя на то, что она повторяется 2 раза, это не такая великая проблема. Тем более, что и у польской, и у английской використовується это 2 раза. Я думаю, покинуть. Думаю, варто покинуть. И оно также у оригинале и у польской. И у польской. В русской мове повинен стоять ті займенник, ті артикль, у беларускай не обов'язково. Не, яно тут the power of your imagination is at your service. Яно 2 рази повторяється. Там без артикля, без нічого. І то же самое у польской. Там то нават не про артикль гаворка. Не, калі ёсць, тыпу, у тебе цудоўна, што ты тут, таму што у тебя можа быць яшчэ нейкае меркаванне, альбо я не зразумеў камент. Такое бывае. І я магу проста не зразумець, куды ідзе справа. Таму што мне падаецца правільным. Ну, як бы яно і твой варыянт правільны, проста што як бы я бачу ў арыгінале спакойна да гэтага ставіцца, у польскай таксама ставіцца. Не вельмі як бы і для беларускай мовы гэта не такая вялікая праблема. Проста калі я прыбраў яго, у мяне такое адчуванне, што знікае трохі дакладнасць вось гэта того, што ён прям твайго ўяўлення кажа. Вось, тое, што ён дакладняе, што гэта не ўяўленне трупа альбо каго-небудзь. Гэта ты сам сабе прыдумваеш, і гэта твая праблема ўсё. Ну, ось. Ну, такое вось, такая думка. Моцнае гаўно згодны, не трапна. Там файнае, можа файнае гаўно, табе спадабаецца. Карацей, сэнс дыялогам. Калі вы, ну ўжо гэта для тых, хто ведае кантэкст, крэпкае гаўно, я не думаю, што... Я яшчэ падумаю. Зараз я распавяду як бы думку і паспрабую, можа, сабе неяк сам да чагосьці прыйду. Карацей, гэта момант. Вы размаўляеце з трупам, і вы уже ведаеце, што у вас ёсць нататнік і што ў ім ёсць сакрэтнае аддзяленне, але вы не можете яго адчыніць па любой прычыне, так? І вы яго не атрымліваеце адчыніць, вы можете з трупам на гэтую тэму памеркаваць, паразмаўляць. Вось, і ты кажаш яму, што я не магу адкрыць тое сранае аддзяленне ў тваім нататніку. А справа ў тым, што там захаваны ўспамін. Ну, па сутнасці, у нататніку знаходзіцца ўспамін галоўнага героя Гарі, які ён як бы не можа зараз дацягнуцца. І ён ведае, што там ёсць важнае штосьці. Ён ведае нават што, але проста механізм самааховы Гарі, ён яму забараняе туды лезці. Ну вось. І па сутнасці гэты павешаны, калі мы размаўляем пра сваю фантазію з павешаным, павешаны можа сказаць, што тыпу, ну, блин, паглядзі, там будзе чмурэнна, вось там будзе файненька, прям зашибісь. Вось. І вось гэта ён такое, сінім сэрцам. О, і вось тут у нас пытанне, that's good shit, you'll love it. Там прям, там зашибісь. Гэта прям круто. Просто натисни і так. Натисни повністю fuck it open. Ну, по типу, роз'єбі його.
Раструшчы яго ўшчэнт. Мне нават не ўпэўнена, што лепей так. Ну ладно, раструшчы яго ўшчэнт, як ты звычайна робіш. Пытанне, як ён потым узаемадзейнічанне. Я проста ніколі не ўходзіў у гэтую галіну сам у гульне. Мне цікава пры ўзаемадзеянні з гэтым самым. Вельмі важна, каб гэты дыялог, вось гэты момант спалучаўся з дыялогам з нататнікам, калі ты яго робіш па запыту якраз такі гэтага трупа. Таму што гэта можа быць іншае. Там можна рэпліка, але я думаю, што гэта трэба проста уважліва прачытаць потым дыялог з нататнікам. Вось. Там... Я думаю, што там не моцнае, не крэпкае, а яно па тыпу файнае, па тыпу пазітыўнае. Таму што ён цябе падначвае на тое, каб ты... Як гэта, падштурхоўвае цябе на тое, каб ты яго адчыніў. Ведаючы, што там по тыпу і добра, і дрэнна адначасова. Таму я думаю, што гэта будзе хутчэй файнае гаўно. Там файнае гаўно. Табе спадабаецца. Можна, у прынцыпе, і скарыстацца і не ведаю там. Ну ладно, там файнае гаўно. Мне падаецца нешта пазітыўнае. Яно больш пазітыўны бок. Чай. Пакуль мяне няма лепей ідэя. Замяніў на файнае. Бо труп больш пазітыўнае цягне. Так. Больш... Давайте про good shit. Опо the Clown. Вось гэта Чарлі Мянцяплін. Опо the Clown. Мянцяплін. У нас яно шмат дзе? Толькі адзін раз. Это Чарлі Мянцяплін. Як Чарлі Чаплін, толькі Опо the Clown. Окей. О, і труп яшчэ і тут. Што? Добра. Мне падаецца, я столькі страйкаў сабе натрымаю зацішэнняў на Твічы і на Ютубе. Ну ладно. Там нават не гаўно. А там не, ну, у сэнсе, што там... Там-то не гаўно, там гумка. Пытанне проста не ў гэтым. Ён спрабуе табе, не кажучы, што там, ён спрабуе табе падштурхнуць, каб зарабіць. The power of your imagination. Ангельская нельга прыбраць your. Гэта абмежаванне ангельскай граматыкі. Беларускай можна прыбраць тваё з сіла ўяўлення. Зразумела, што сіла ўяўлення па дэфолту толькі твая. Калі па слову так пераносіць, то неяк тапорна выходзіць. Ну, можа, ты маеш рацыю, так. Ладно. Пераканала. To the past here. But now... Мяне пераканаць не такая вялікая праблема, што я просто, ну, часта ёсць рэчы, якія па тыпу, я ведаю, гэта павінна быць так. Але просто у большасці выпадкаў аргументацыя працуе, тому што мне патрэбны аргумент. Чаму так? Каб я хаця бы сам у гэта мог паверыць, а то я не ждаю щось змяніць, калі я сам нават у гэта не веру. Пум-пум-пум. Прапанова, ага, а дзе закапанае, браце? Тыпу, просто ада паддадаць. Згодна, яно больш жывае гучыць. Да. У сэнсе, што не абавязкова гэтае гаўно захоўваць. І у перакладзе можна замяніць на якую-небудзь штуку.
Я жадаю пакінуць лаянку. Ну, як бы гульня вельмі шмат лаецца. І калі там лаянка, патрэбна лаяцца. Калі ў цябе ёсць прапановы, якую лаянку ўставіць, be my guest, як кажуць у беларускіх вёсках. Вось, калі ласка, прапановай. Таму што з лаянкай у мяне слабавата. Мне не толькі фантазія на яе ёсць. Як варыянт, не перакладаць кобо. Я не упэўнены. Тут будзе складана, зараз будзе складана. О, так. Яно кобо мілобо. Так, гэта... Кобо мілобо. Падчас аўтапсіі ты сказаў, што ведаеш старажытныя таямніцы. І вось у нас павешаны чалавек. Кобо мілобо і потым кобо абавязкова не складана. Гэта не складана, тут дакладна кобо павінна. Мой любы кобо. Кобо мілобо у гэтым самым польскай перакладзе як гліно варыяціно, тыпу, ну... Ну так, ну у польскай адзіна, што ў польскай згубілі гэты самы выраз на іншай мове. Мы пакідаем выразы на іншай мове. Калі яна не на ангельскай, то яна тыпу застаецца на гэтай мове, па сутнасці. Это так. Згодны. Згодны, вярнуў кобо, таму што яно літаральна вышэй было. Ну, старайся. Далей. Так, табе шчыра неабходна ўжо ўцяміць розніцу, стары, аж сорамна. Мэн, бэйбі і бадзі лепей, не толькі стары. Ну, мы ўжо бэйбі пачалі па-іншаму перакладаць. Мэн, як стары, у прынцыпе, яшчэ так там нармальна. Дружбак, бадзі, дружбак. Давай, мне падабаецца. Добра вучыць. Мой любы менце. Там проста тут перад гэтым літаральна ж рэпліка ідзе. Кобо мілобо, то бок... О так, кобо мілобо, то бок кобо гэта... Я не ўпэўнены, лобо гэта дакладны варыянт, тыпу, так? Мой па тыпу варыяцкі коб хутчэй за ўсё. Ну, кобо я не ўпэўнены, як перакладаецца. Вось. І потым гэта же павешаны карыстаецца гэтым сам кобо зноў. То бок тут няма такой блытаніны, што зразумела, што ён звяртаецца да нас, і што ён гэта проста абрэзаў свой папярэдні зварот. Так што тут кобо нармальна пакінуць проста. Мой любы кобо. Яно прям нармальна, прям файна. Яно захавае гэта вось кобо мілобо. Рыторыка, так, дружбанк. Падабаецца. Выправіў. Падабаецца. Выправіў. Ёсць. Сышоў. Так, спасылка на радок 10.1.45. Давайте-ка. Знойдем яго. 10.1.45. I'm gone. I'm gone. І там далей у нас ідзе. Так, мне патрэбна... Давайте, я собі пакіну як референс просто пазней. Каб... Што думаеш аб гэтым? Так, I'm gone, мяне няма. Where have you gone? А дзе ты? У тебя на бездане. Так, давайте-ка, это, падаецца, можна вось гэтую рэпліку ўсё полностью згарнуць. Прасцей чытаць было. І нават вышэй яшчэ. Так. Гуглюся.
Я не занадто? Не занадто. 10, 1, 3, 5. А, яно вышэй, ага. Зразумеў, напраму з іншых. Мо любым менце. Не, там не пра мента, яно ж выкарыстоўваю фразу на гішпанскай. Там кобо, мілобо, гэта ж не ангельская. Я думаю, просто захаваць кобо, мілобо. Мо любым менце. Не, можна. Так, это можно. Я уже отказывал. Мне бывает. Ну, я по типу просто я переключаюся і повністю концентруюся на тим, що роблю, а потім я вертаюся і такий чатку гляджу, і мені подається, що я не читав ще. І потім я узгадую. Буває ні. Так. Огонь. Тьмяную бездань. Так. Я згодны з камбінацыяй, яно тады спалучаецца. А дзе ты? Праблема ў тым, што ў спалучэнні, што канкрэтна ў гэтай рэпліцы атрымліваецца трошкі іншая хрень. Ось так мы зробім. Не, прыйдзецца не зусім спрацуе, таму што спасылка на дыялог ёсць. Яна спасылка ёсць, камбінацыя просто мяне няма, так. А дзе ты? Але не, нормально. Я думаю, што правильно перад куды ты сышоў, яно якраз таки няма. Вядома, у мяне ёсць пытанні, правильно, сіла ўяўлення. Правильно? Сіла ўяўлення да тваіх паслуг. Так. Вось, карце, мы пачынаем пытаць яго просто. Мне трэба даведацца ў цябе, небожчык. Вядома, у цябе ёсць пытанні, правильно? Сіла ўяўлення да тваіх паслуг. І вось, што ён кажа, і потым, гэта адно з пытанняў, якім можам задаць. Калі просто адзеты, гэта не спалучэнне мяне няма, гэта іншая ўвогуле галіна дыялогу. Гэта рэальна спасылка да аўтапсіі, але нават калі мы згубім гэтую спасылку, гэта не настолькі прям відавочная яна. Ну, я кажу, вось яна галіна наша. А аўтапсія ўвогуле ў іншай галіне яшчэ далей, то бок яна знаходзіцца вось, яна знаходзіцца на іншым узроўні, то бок яна атрымліваецца, ёсць яшчэ вышэй. Скажы мне, хто ты, небожчык? Tell me, хто такі? I'm gone. І тут мяне няма таксама правильна. Але ў ангельскай тут трошки каламбур, глядзіце. Tell me, who are you, dead man? І у ангельскай ён кажа расплывіста I'm gone. Але ў ангельскай за пабудову сказаў ты кажаш, напрыклад, мяне клічуць ралев. I am ралев, так? І I am gone гэта насамрэч як па тыпу таксама спасылачка на вось гэты такую вось недакладнасць ангельскай у тым, што ты не назваў сваё імя. Gone магло б быць яго імя, так? Але пра імя тут гаворкі не ідзе, так? Таму ён адказвае так, хто ты такі? Ён адказвае I'm gone, не трапляючы і сумна, так? Потым, гэта не ў гэтай жа галіне дыялогу, гэта ў альтэрнатыўнай галіне дыялогу. Ёсць фраза, так, дзе? Ёсць фраза. Дзе она там? Мне трэба нешта даведацца ў цябе, нябожчык. Вядома, у цябе ёсць пытанні, правильно? Сіла ўяўлення да тваіх паслуг. І гэта па тыпу ты дадаеш ужо, калі вяртаешся да яго праз вялікі час. Можна, конечно, спытаць рэальна, дзе ты? Яно нормально. Я той, хто сышоў. І тады пытанне, куды ты сышоў, будзе больш трапным. То бок, а дзе ты, просто яно губляецца. Калі б яно радок за радком было бы, то тады бы нормально, а вось яно ўвогуле ў іншай галіне знаходзіцца, і тады не зразумела, пра што гаворка. Паглядзі ў фейдзе. Так я ж тут бачу. Што мне канкрэтна? Тыпу, як галіна будзе разгортвацца?
Фейді. Давайте. Идем у Фейді. Фейді. Калі хто не ведаў, гэта сайт, на якім ёсць поўнасцю ўвесь дыялог Disco Elysium. Яны так жа сама, як і мы, дасталі з гульні дыялогі і зрабілі з гэтага сайт. Адзінае, што ў іх ёсць пошук, прям хуткі пошук. І я не толькі скажу, што прям зручней візуальна зроблена. У нас месцамі незручна, але месцамі і тут мне незручна. Where have you gone? Але папярэдняе, так, я настолькі рэдка вось гэта. Туды скокнем на гэтую рэпліку. Адчыняецца. Так. Там бачно, што не губляецца, наколькі памятаю. Не упэўнены, пра што ты зараз кажаш. Это адзін з варыянтаў. Але ты можаш сюды прыйсці з гэтага самага. Вось гэта ўсе варыянты, гэта хаб. То бок, па сутнасці з, звязваючага. Гэта адна рэпліка, Амгон. Туды можна прыйсці з Амгон, то бок з той галіны. Але можна прыйсці і з хабаў, і ў гэтым праблема. То бок, сюды можна з таго, што можна вельмі дзіўна сюды трапіць. Лепей не больш абстрактна. Куды ты сышоў? Я пакінуў, куды ты сышоў. Таму што яно спалучаецца толькі ў адным варыянце з усіх. Таму што ў гэтую рэпліку можна трапіць з усіх гэтых хабаў. І гэта ў нас так і выглядае. Вось адсюль. То бок ты можаш толькі з гэтага хаба і трапляеш, у нашым варыянце, як яно сабралося. Мне трэба нешта даведацца ў цябе, нябожчык, бла-бла-бла, у меня ёсць пытанне, правильно, сіла ўяўлення да твоіх паслуг, і вось з'яўляецца хаб. І мы знаходзімся ў хабе пытанняў. І гэты хаб пытанняў мы можам перайсці ў там розныя галіны яшчэ. Ось. Куды ты сышоў? Не, я пакінуў, куды ты сышоў, і вось далей. Мяне няма... Я думаю, нармальна, куды ты сышоў, але вось пра цьмянасць. У цьмяную бездань. Куды сышоў? У цьмяную бездань. Ось. Я думаю, тады яно нармальна будзе ў любым варыянце спалучацца. У цьмяную бездань. У тьмяную бездань, так. Пакінуў як бы зараз мою аргументацыю у гэтую галіну можна трапіць не толькі праз I'm gone. Была ў мяне такая думка ў пэўны момант. Гэта той момант, дзе прям складана зразумець, наш дыялог не дае рады, в сэнсе таго, як пабудавана, яно, канешне, прасцей для рэдактуры, але для пошуку можна зрабіць тэарэтычна сайцяці, запіліць, які будзе падобны на Фейді, толькі ён будзе з перакладам адразу, і можна будзе на сайце Disco Elysium перакладаць. То бок ты літаральна маеш і галіны, і адкуль ты можаш прыйсці, і вось усё гэтае. Але праблема тут яшчэ з'яўляецца той, што гэта час, і гэта падтрымліваць яшчэ патрэбна. У яго могуць быць свае багі, і карацей гэта проста на мяне накладвае вельмі шмат часу. Неабходна, як над гэтым працаваць. Хто ты? Я той, хто сышоў. Куды ты сышоў? У сэнсе, так, маеш рацыю. Так. I'm gone. Давайте-ка I'm gone. I'm gone. Я той, хто сышоў. Я той, хто сышоў. Я згодны. Хто сышоў. Ось так. Ёсць яшчэ дзе-небудзь? Не, няма.
Это адзінае. Дарэчы, ўжо ведаючы, я бы тайтл, можа быць, з дыялогаў. У нас, па сутнасці, на кожны радок ёсць 2 радкі, якія не выкарыстоўваюцца, яны шчыра ўжо не патрэбныя. Я раней думаў, што яны могуць быць важныя, зараз уже не актуальныя. Я проста не жадаю ламаць усім пераклад гэтым. Вось гэты 2 радка можна перабраць, і тады ў нас будзе дыялогі не настолькі... Ну, яны бліжэй будуць рэплікі. Адна да адной, прасцей чытаць. Мне падаецца прям добры плюс, але гэта зламае усім, хто зараз перакладае усе каментары, якія ў пул-рэквестах. Ось. Але хацелася б, можа быць, так апрацаваць. Так. Ну, в прынцыпе, зараз працуе, як працуе, я думаю, не такая крытычная рэч. Але ўсё ж таки так, гэты 2 радкі прям не патрэбны абсалютна. Так, вось мене бездані. Так, выправіў. 10.479. Что он сказал? Шэрая бездань? А, тьмяная бездань. Так. Гэта калі мы яшчэ абмяркоўвалі. Гэта 6 месяцаў назад, божухна. Тьмяная бездань. Тьмянасць. У нас будзе пейл. Мне падаецца, у нас няма традыцыі казаць на нешта добрае, файнае гаўно. Файная халера, як па мне, неяк натуральней гучыць. Падабаецца. Я скажу, что так. Там файная холера. Яно не проблема, файная холера. Там файная холера. Легенда Гримрок отправляется 2500. Дякую, велике. И яшчэ 2500. Тьмяная бездань. Вылучение однокосим замест двукосия. Однокосим. Згодно. Як яно там? Ось. Та божку. Ось. Тьмяная бездань? Ну вот... ну я тут тотальничек. Ладно. Что он сказал? Тьмяная бездань? Ты видишь, что это означает? Do you know what the pale is? Что такое тьмяность? Что такое тьмяность тут треба? Тут выпала эта хрень. Что такое тьмяность? Тьмяность. Реакція спрацоўвае. А дзе гэта? У мінулым, далёка на захадзе. Добра. Легенда Гримрока яшчэ 900 адпраўляецца. Дзякуй. Так. Ну, насамрэч не бездань. Яно глобальна гэта абы што. Ну, тыпу... Можно Pale Yonder, просто выраз ёсць на ангельскай з Yonder, і гэта не абавязкова, насамрэч гэта по тыпу прастора. Ось такое. Зараз я. Yonder meaning. Так. Там. Удалечні. Хутчэй пра прастору, чым бездань. Ну, яно не прям менавіта. Сама па сабе тьмянасць, яна як бы не бездань. Гэта тое, дзе вы можете просто згубіцца. Ну, па-тыпу, ніколі не вярнуцца. Тьмянасць гэта месца. Тьмянасць нас, калі дакладна ўжо тьмянасць, гэта нават не месца. Гэта эфект, які праяўляецца за месца, дзе распадаецца, ну, можна сказаць, распадаецца рэальнасць, альбо знішчаецца любая інфармацыя. Любая інфармацыя, калі я маю на ўвазе інфармацыя, я нават маю на ўвазе святло, успаміны, веды, любы выгляд, у любым выглядзе інфармацыя, яна пачынае спачатку, як статыку вы атрымліваеце сабе, у якой пераблытваюцца ўсе веды з усімі ведамі, і потым яна просто знікае проста ў нішто. Вось такое. Давайте, Yonder.
Gender. Ось там definition. Старий шлях сказаць, што вось там. Але гэта pale yonder. Далеч, хутчэй за ўсё. У цьмянай далечы. Але я не ўпэўнены, можа быць, мы ўжо зафіксавалі гэта як пераклад. Калі мы не зафіксавалі, можна і зараз падзмяніць. Давайте паглядзім, што ў нас. Pale. Ось тут. Finger of the... А где? Палец, оно не там зашло. Pale Driver, Pale Age, тьмяная водка. Так, тьмяность. Так, Pale Driver, тьмяная возница. Шарлота, вось она, тьмяность. Мяжа, край, бляклость, шерсть, сивость, бледность. Так. У нас няма такога. І Яндер, я думаю, што ў нас хутчэй за ўсё таксама не ўзнікае. Я думаю, што я хутчэй... Так, няма ўвогуле нідзе. Нідзе не ўзнікае. Я бы хутчэй далеч выкарыстоўваў. Into the Yonder. Ну, по типу... Ну, яно не пра бездані, яно, типу, цьмяная далеч. Хутчэй. Я так заменю. На далеч хутчэй. Слово ж далеч ёсць у беларускай мове, так? Правильно? Я ж не выдумываю зараз сабе слова. Бо я магу і не заўважу нават. Ну, по типу, мне патрэбна састарэлы нейкі варыянт. Типу, вось, як... Ну, ідэале, конечно, састарэлы. Насамрэч, не абавязкова, зусім не абавязкова. Тут безда не такая памылка. Так, што я хацеў? Я хацеў пайсці ў вербум. Так. Далеч. Далеч ёсць слова, усё. Вялікая прастора, прасцяг, усё, далеч. Цудоўна. Это тое, што мне было патрэбна. Цьмяная далеч. Ты ведаеш, што такое цьмянасць? Цьмяную далеч. Так. У папярэднім давайте яшчэ азначу, што выправіў на цьмяную далеч. Бо справа ў тым, што скрозь гэту самую цьмянасць можна ездзіць нават на машыне. Пры вялікім жаданні. У пэўных месцах, дзе гэта можна. У большасці гэта праз акіян можна ехаць. Ехаць, плыць у сэнсе. Так. Што там у той цьмянасці? А чаму цьмяная, а не бледная? Таму што гэта быў адзін з варыянтаў, і мы спыніліся на цьмянасці. Мы перабралі шмат варыянтаў. Зараз. Яна проста... ну, блин. Она не бледная, хутчэй, яна хутчэй цьмяная. Это пытанне, это одно, мне падаецца, самых складаных пытанняў на пераклад было, як называць цьмянасць. The Pale. Таму што гэта адначасова і выява такая прыродная ў гэтым сусвеце. Гэта таксама і як месца, можна сказаць, на мапе якой знаходзіцца. І ў той жа момант ён часта выкарыстоўваецца як па тыпу, напрыклад, ёсць цьмяная водка. Вось такое. І хацелася сабе мець, ну, нейкае прям слова, што ли, як тэрмін. Ну, абралі цьмянасць. Гэта павінна быць яшчэ колерам і адначасова азначаць пасрэднасць. Так, то бок, ну, вось такое.
Таму што ў ангельскай pale выкарыстоўваецца па тыпу як pales in comparison, то бок, ну, зацеміваецца. Штосьці зацеміваецца чымсьці, і ў выніку цьмянасць яна працуе ва ўсе гэтыя варыянты. Я не той, каб сказаў бы, што гэта прям... Гэта адзіны варыянт, які выконвае патрэбную задачу. Тут хутчэй пра тое, што без колераў. Таксама, проста гульня выкарыстоўвае гэта слова шмат дзе. Мы не можам... Мы абмежаваны тым яшчэ, што нам патрэбна скарыстаць слова, якое будзе карыстацца шмат дзе. У розных вельмі сэнсах. І вельмі гуляцца з гэтым словам. Калі б у нас была гульня, якая казала бы толькі пра цьмянасць і ніколі не выкарыстоўвала бы гэты the pale, скажем так, яна бы называла, і ніколі бы не выкарыстоўвала бы ніякіх каламбураў з гэтым, то мы бы проста абралі бы... У нас быў бы значна больш шырокі варыянт набору словаў. Ну, вось. Вось такая праблема. Так што я скажу, що я згодны з гэтым варыянтам больш таму, што гэта самае гнуткае, што мы можам скарыстаць са словам. Я не кажу, што гэта самае ідэальнае слово, але ідэальнае слово тады ўзнікаюць праблемы шмат дзе ў іншых месцах. Проста мы не можам... Альбо мы тады забіваем нахрен, і мы каламбуры ўсе не перакладаем. Ну, там, усе выкарыстанні. Мы проста пачынаем выкарыстоўваць іншыя словы, але гэта разваліваецца тады ўсё. Ну, тады гэта такая хрэнненькая атрымліваецца. Ну, вось. Я скажу, што гэта адно з самых складаных словаў для пераклада было. Ну, для... Я чытал, як яны прыдумалі тэрмін. І pale падобны на grayness, але шэрасць выкарыстоўваюць у расійскай лакалізацыі. Ну, гэта не тое, каб... Ну, тое, што выкарыстоўваць у расійскай, ладна. У расійскай свае хібы ёсць, але, ну, як бы тэрміны мы можам выкарыстоўваць, якія яны выкарыстоўваць. Нам нішто не забараняе. Ось. Я думаю, што глобальна мы-то можам мы можам замяніць гэтае слово на якое-небудзь іншае, але зараз мы гэтага ўжо рабіць не будзем. Мы даробім поўнасцю пераклад, выкарыстоўваючы цьмянасць, поўнасцю гэта самае да канца, і толькі тады мы можам нейкія такія праўкі рабіць. Таму што зараз гэта будзе больш гармідар, чым проста пакінуць такое слово. Ну, чым пакінуць цьмянасць. Таму зараз нічога замяняцца не будзе, пакуль мы версію 1.0 не выкацім, мы такое замяняць не будзем. Інакш мы проста ў праўках закапаемся. Будзем правіць тое, што яшчэ не выпраўлена, і правіць правільнае і неправільнае, і гэта не будзе прасоўваць нас наперад. Нам і так хапае працы. Нам без таго хапае працы. Так. Выправіў на цьмянасць. На цьмянасць. Цьмянасць. Так, what does book you out? Шэрасць копа. Цьмянасць. Яна тут. Цьмянасць. Яна мяне пужае. Так. Яна мяне пужае. Цьмянасць копа. Так. Выправіў. Ну, я ж натиснуў. Труп маўчыць. Расійскія перакладчыкі кансультаваліся з распрацоўшчыкамі. Шэрасць вельмі трапнае слово. Можна і яго, але калі спытаць мяне, я супраць кожнага таго, каб перакладаць усё гэтак жа. Не, так усё гэтак жа і ну, не трэба. Маё меркаванне проста такое, што тыпу гэта шэрасць таксама ёсць і ў беларускай, і гэта нашае слово таксама. Не таксама нават, гэта нашае слово. І мы можам яго карыстаць. Ось. Зноў жа я кажу, зараз ужо дакладна не. Ну, па тыпу, гэта абмеркаванне файнае, мы можам яго пакінуць, мы можам яго падняць, але не раней за версію 1.0. Мы зараз занадта далёка ад яе.
Калі мы будзем, ну, калі мы выканаем версію 1.0, мы можам замяніць нейкі тэрмін і прайсцісь поўнасцю ўсю нахрен гульню і замяніць нейкі тэрмін. Вось, таму што гэта і так будзе сама па сабе вялікая колькасць працы. А калі зараз рабіць у працэсе, калі у нас шмат паралельных радкоў і шмат працы робіцца, гэта будзе такі, гэта так расцягне такія праўкі ўсё. Мы такога дазволіць сабе не можам. Мы маглі бы такое сабе дазволіць, калі б у нас былі дэдлайны, калі б мы працавалі 8 гадзін у дзень над перакладам, то тады бы мы сабе такое маглі дазволіць. Мы маглі бы сказаць, што тыпу, вось у нас будзе бліжэйшы тыдзень, у нас будзе ўпраўленне толькі гэтага. Але гэта тыдзень расцягваецца ў часе, таму што кожны працуе тады, калі можа. Вось. І гэта як бы мы, скажем так, арганізацыйна сабе не можам сабе дазволіць такое. Вось такую праўку. Таму не. Нас чакае праверкі размову з Джойс пра цьмянасць. Так, дарэчы, лепей гэта самае. Што больш прыярытэтна, гэта выправіць, напрыклад, ну, вычытаць поўнасцю Джойс, вычытаць. У нас пакуль не гатовыя. Яны як бы перакладзены, але зноў жа, я гуляў, я прайшоў гульню, я скажу, ну, поўнасцю я прайшоў гульню на беларускім перакладзе, які аўтаматычны. Тое там, дзе мы рабілі, гэта ачмурэнна, я скажу. І тыя, хто не спрабаваў, там, дзе мы рэальна рабілі, гэта прям файна. Гэта ачмурэнна проста гуляць там, дзе ёсць пераклад. Там, дзе яго няма, як пашчасціць. Адзін дыялог плюс-мінус нармальны, адзін дыялог складана разумець, я на ангельскую пераключаўся, каб зразумець, што мне на беларускай напісана. Вось, прям, ну, вельмі складана. І мэта, каб такія дыялогі, іх было менш, і калі гэта дыялогі важны для гісторыі. А прыкладаць Disco Elysium глобальна, калі вось, ну, так ужо лезці, усе дыялогі важныя. Вам можа падацца, што гэта сайт-квест, неважна, які будзе просто тупіковым. Не, у Disco Elysium гэта не сайт-квест, гэта ўсё галоўны квест. Ну, амаль там, але ёсць невялічкія, але глобальна ўся гульня гэта адзін галоўны квест. У вас няма пабочных квестаў, зусім пабочных квестаў. Вы просто не ведаеце, што вы робіце галоўны квест. Нават зараз, калі вы напіваецеся і пяеце караоке, вы ў галоўным квесце. Вось, калі ласка, гэта ўсё важна. Але хацелася б вызначыць у першую чаргу дыялогі, якія ключавыя для праходжання, і мы насамрэч над імі і працуем. Яны як бы труп абавязковы, клас Е абавязковая, вельмі важны персанаж для тлумачэння сусвету. Гэта Джойс, Эўрар Клэр, Тайс, ну, увогуле гэты Тайс, не, прыручайся, Харді. Ён Тітус, вось, ён Тітус Харді, не Тайс. Тітус Харді і яго хлопцы, вось такія дыялогі важныя, якія ключавыя, скажем так. І ў канцоўцы ёсць два персанажы, якія прям іх размовы ключавыя. Для таго, каб прям мінімум неабходную ў гульне зачапіць. Але там, дзе няма перакладу, і калі мы па сутнасці закрыем усе дыялогі ў гульне, мы можам прымаваць рашэнне, што нам не падабаецца, калі мы ўжо скончылі, мы такія, нам не падабаецца, як працуе слова, напрыклад, нейкае. Ось, і мы замяняем яго, мы абмяркоўваем і, можа быць, замяняем яго з аднаго на другое. Тады гэта будзе момант вырашэння такіх нейкіх глобальных выпраўлення нейкіх словаў. Зараз мы можам на мелкіх узроўнях нешта, вось, ну, там, пісталет, зброя, там, альбо штось такое. На ўзроўні дыялога вырашэнне без праблемаў, калі гэта зачапляе толькі ўнутраны гэты дыялог. Але калі мы прям пра фундаментальныя рэчы ў гульне кажам, гэта складанне. Так, гэта наш слова бясспрэчна, але капіяваць іхнія рашэнні пераклада навошта? Не, капіяваць не патрэбна, але проста калі слова трапнае, то чым бы яго не скарыстаць. Я ў гэтым, ну, не арыентуюся на расійскі пераклад, я не гуляў з расійскім перакладам, каб вы разумелі. Я гуляў толькі на ангельскім і на беларускам. Усё. Я польскі яшчэ час ад часу глядзеў, і ўсё. Это 3 мае мовы, я не прывязаны да расійскага перакладу ніяк. Вось, я не ведаю, што яны там карысталі. Я бачыў пераклад, я бачыў яго. Ну, то бок, там не толькі без кантэкста, але некаторыя дыялогі, я разумею, што там прям не тое. Прям не зусім не тое. Праблема расійскага перакладу гэта тое, што там прыдумваецца. І заціраецца мультикультуралізм гульні, ён проста выразаны амаль на 90%.
купіраваны, просто прыбраны. Ён усё расейскае і расійскія тэрміны і нават словы тэрміны, якія выкарыстоўваюцца ў гульне, яны тыпу заціраюцца просто. Яны просто прыбіраюцца на тое, каб замяніць на слова, якое будзе зразумела чытачу. То бок яна максімальна, ведаеце, каб любы зразумеў гэтую гульню. Вось так яна зроблена. Мы такой мэты не ставім. Яна так не была пабудавана, гэта гульня была зроблена так, каб яе не ўсе зразумелі і ацанілі. Там просто суаўтарства. Так, там свае рэчы прям прыдуманыя ёсць. Твае рэчы альбо выкінутыя абсалютна нейкія галіны і ідэі, ну, якія ёсць у гульне, пракідваюцца. Яны просто выкідваюцца. Я не той, каб кажу, што гэта прям немагчыма, але гэты падыход тыпу мы жадаем, каб гэта мог прачытаць хто заўгодна. Ну, вось, тыпу, а гульня не зроблена так. Яна выкарыстоўвае выразы, якія на ангельскай шмат хто англамоўных не ведае. Вось, яна карыстаецца рознымі мовамі. Яна складаная для паглынання гульня. Яна складаная. І нават калі вы па тыпу носьбіт ангельскай, яна складаная для разумення. Яна прымушае вас думаць і прадзірацца сквозь тэкст месцамі. І гэта файна, я лічу. Гэта чмурэнна. Гэта круто. Так, прапанова. Добра, у мяне было яшчэ пытанне. Але... Не, я не згодны. У мяне быў яшчэ... Не, нормально, тут конкретно у ангельском нават адзіночны лік выкарыстоўваецца. Ладно, нормально, тут нормально. У мяне было яшчэ пытанне. Просто справа ў тым, што вось гэтае пра пытанне, тое, што мы афіцэры, які ходзіць і ўсё ім задае пытанне, гэта пракідваецца яшчэ пад канец гульні даволі часта, узгадваецца пра то, што ты сраны коп, які ходзіць і бясконца задае ўсё пытанне. Гэта важна. Наконт важных дыялогаў я яшчэ адзін прапусціў, якія насамрэч важныя, але не абавязковыя абсалютна. Гэта размова падчас сна за сваім успамінам у канцы гульні. Ось. Я в украінскім перакладзе Тропіка такое заўважыла. Там кампаньерас, сеньярыты і эль-прэзідэнта зніклі на карысць аналагічных тэрмінаў. А хацелася б пакінуць. Я не ведаю, просто я не ведаю. Я, можа быць, як наіўны тыпу чалавек, які гулец просто сам па сабе. І мне прям патрэбна гэта, вось гэтыя кампаньерасы, усялякія, вось гэты коп по дэлобо, які я бачу ў ангельскім варыянце. Мне кайфова з імі. Мне таму падабаецца гуляць у арыгіналы, таму што я бачу тое, што складанасць мовы, скажем так, складанасць сусвета я бачу ў гэтым. Я разумею жаданне прадаць просто, по тыпу канчатковы варыянт нейкі, альбо спрасціць. Я, в прынцыпе, разумею, але ў той жа момант я такія, там же яно было. Вось такая думка у мяне ўзнікае. Кожны раз, калі я такое бачу. Навошта мы гэта згубілі? Ці яшчэ працы багата? Так, яшчэ хапае, прям шмат. Яшчэ прям шмат. Так, у мяне было яшчэ пытанне. Я думаю, что лепей пакінуць. Згодны, лепей пакінуць. Тут лепей, я просто жарт. Это ён разваливается у нас. У табе няма нічога вясёлага, у жартах таксама няма нічога вясёлага. Так, мне падабаецца. Гэта гучыць як спалучэнне нармальнае. Зараз яшчэ раз. Я просто жарт, паглядзі на мяне. Так, у табе няма нічога вясёлага. У табе няма нічога вясёлага. У жартах таксама няма нічога вясёлага. Ось. Падабаецца. Прапанова слушная. 10.6.3.0, гэта вось пра гэта. Так. Так, літаральна мінус вайп. Яно, калі ты... я кажу, я вельмі, можа, шмат гуляў у арыгіналы. Я яшчэ сышоў з перакладаў гэтых промптавых аўтаматычных. Вось, потым пачалі з'яўляцца пераклады ж, такія ўжо чалавечыя больш. Але ў іх мне гублялася шмат таго, што ёсць у арыгінале. І
І ў мяне такі дысананс гэта выклікала, што я вельмі хуценька, ну, сышоў проста ў арыгіналы, я арыгіналы і глядзеў, чытаў, гуляў, і мне як бы не праблема была, так? А да перакладу мне ж нават, я ўжо казаў, у мяне ж не ўзнікае, я калі бачу гульню, у мяне не ўзнікае думкі пераключыць яе з ангельскай. Ну, калі ангельская з'яўляецца арыгіналам. Я чытаў некаторыя пераклады на ангельскую, і мяне трошки дрэнчыла, я бачыў некаторыя несупадзенні не супадзенні. Это датычыцца нейкія японскія візуальныя навелы я там чытаў. Я разумею, што тут я нешта згубіў тут. Я прям адчуваю, што мяне падманваюць зараз. То бок там ёсць нешта, што я пропускаю. І вось гэта адчуванне, яно мяне не пакідае. Ну, то па тыпу час часу нармальна, час часу ты такі, штосьці там не так. Быццам бы вось там было ў арыгінале штосьці, што я не пабачыў. Вось гэта ўзнікае, мяне гэта не супакойвае. Калі зусім прям выкідваюцца прям каларыт нейкі твору, гэта прям шкада. Гэта проста згубленая магчымасць, па-мойму. Цікава будзе паслухаць ключавых актораў у гучцы расейскай, але зразумела, што той жа французскі акцэнт Кіма, напрыклад, згубіцца канчаткова. Гэта будзе зусім іншая гульня. Так, калі акторы агучкі будуць агучваць тое, што зроблена ў перакладзе, так, гэта вам 100% скажу, так. З-за таго, што яны так гэта зробяць, дыскалізм на расейскай гэта будзе зусім іншая гульня. Гэта гульня, якая не будзе мець аніякага дачынення, ну як, ладно, яна будзе асноўныя тэмы пракідваць, але вайб яе будзе абсалютна іншы. Гэта будзе гісторыя не мультыкультурнага сусвета з кантрастуючымі. Гэта будзе гісторыя расейцаў, ведаеце? Вось такая. Гэта будзе настолькі адаптаваная гісторыя, настолькі згублена, прям змешчаная. Я мала дзе бачыў такую моц. Ну, тыпу, так настолькі моцна перанесеная адаптацыю. Ну, як бы, канкрэтна адаптаванасць у косках. Што яна прям вось будзе, гэта будзе для расейцаў, як бы зроблены прадукт. Я нешта так і не адолеў Disco Elysium, на жаль. Ну, я раю адолець. Я ж, для тых, хто не ведаў, так, я прайшоў Disco Elysium толькі нядаўна. Я дагэтуль так і не прайшоў Disco Elysium. Я пачынаў яго шмат разоў, мне падабалася гульня, і проста я яе ні разу не скончыў. Я скажу, што гэта гульня, якую варта дапрайсці. Нават калі вы чамусьці яе кідалі па нейкай прычыне, я вельмі раю вам дапрайсці. Паспрабаваць яшчэ раз. Можа быць, калі вас падштурхне наяўнасць беларускага перакладу, калі вам было складана прадзірацца скрозь тэкст раней, то, можа быць, вам варта пачакаць, ну, калі мы прям скончым, на гэта можа сысці шмат часу, прям шмат часу. Я б параю, можа, дачакаць таго моманту. Я прайшоў з беларускім перакладам бягучым, і мне было складана месцамі, але я ведаў ужо большасць тэрмінаў гульнявых, унутрыгульнявых. І вось з-за гэтага мне было прасцей, таму што я разумеў сусвет ужо і так. Мне не патрэбна было разбірацца з ім з нуля. Праз 10 гадоў. Не выключна, так, такое магчыма. Расейцы вельмі любяць адаптацыі. Я нядаўна глядзеў фільм Playdate, я не ведаю яго. Які яны лакалізавалі «Убойная субота». Што? Ладно. Таксама з 5-го разу прайшла. У прынцыпе, я думаю, што шмат у каго. Ну, я думаю, ну, у мяне, дакладна, я не ведаю, колькі разоў я запускаў Disco Elysium і пачынаў і не скончыў. Мне не хапала, я ведаю чаму. У пэўным моманце гульня правісае, але залежыць ад таго, як вы яе праходзілі, што вы рабілі. У залежнасці ад таго, што вы рабілі, гульня можа падправіснуць, таму што яна як бы падскончвае сюжэтныя лініі, а галоўная лінія як бы не прасунулася па адчуваннях. Потым усё звязваецца і закручваецца, але гэта апошняя трэць гульні, прыкладна. То бок, я скажу, самае нізкае месца ў гульне гэта 4-5 дзень. Калі вы дропнулі на 4-5 дні, гэта самае нізкае момант у гульне, і вы прапусцілі самае крутое ў гульне. То бок, вы, па сутнасці, самае крутое гэта, па сутнасці, пачатак, першыя 2 дні, так? І супер круто ў канцы. Вось так вось. Так што я раю вам пераадолець 4-5 дзень. Вось. Таму што вам можа падавацца, што вы ніяк не набліжаецеся да вырашэння вашай справы. У вас няма нейкіх сакрэтаў сусвета, якія бы вы... У вас
скажем так, у гэты момант у вас не раскрыта ніводнай важнай таямніцы у гульне. Усе важныя таямніцы ў гульне вы раскрываеце бліжэй пад канец, і там пачынаецца жара. Ну, то бок яна пачынаецца прям закручвацца ўсё. А так вам падаецца, што вы ніяк не прасоўваецеся у глобальным сюжэце. Насамрэч вы прасоўваецеся, проста гульня вам пра гэта не кажа, і вы потым зразумееце, што вы прасоўваліся па галоўнаму сюжэту. Вось, проста у вас можа быць момант нізкай энергіі такі, які вам трэба будзе. Калі у вас там праблема, то вам прыйдзе яго проста пераадолець. І потым будзе круто. Зноў жа, калі вы праходзілі, залежыць ад таго, як вы праходзілі, вы маглі не сутыкнуцца з такім. Так. Забудется так. Паведамленне. What we do in shadows. Фільм некалькі маіх сяброў адмаўляліся глядзець праз назву на расійскай. Цяпер ёсць на беларускай, ура. What we do in shadows. Яна вот... гэта... What we do in the shadows. А як яна адаптавана? Рэальныя упыры. Божухна. Гэта... У мяне... Калі вы разумелі, я ні разу яго не глядзеў. Мне вельмі яго раяць. Я так і не паглядзеў яго. Але справа ў тым, што рэальныя упыры. Я чуў пра фільм «Рэальныя упыры», але мне раілі «What we do in the shadows». Разумееце? У мяне ніколі гэта... Рэальныя упыры я бы ніколі бы не паглядзеў. Ну, типу, What we do in the shadows? Мне раілі What we do in the shadows. Мне не раілі рэальных упырэй ніхто. Ніхто мне не раіў рэальных упырэй ніколі. В фільме «Агучка на беларускай» не... Так, у фільме «Агучка на беларускай» не вельмі хацелася паправіць яе. Ага. Фільм супер, мне спадабаўся пераклад. Так. Ёсць яшчэ серыял з такой же назвай, таксама файны. Ага, окей. Там просто такі зоркавы састаў, я толькі за састава актораў хацеў бы паглядзець. Ну, ось. Наколькі назва можа ўплываць. Ну, типу, просто адаптацыя у косках. Радок 10.6.6.8. Дзе? Цяпер танк. You are now, but who you were before... Так. Давайте-ка гэта згаранем галіну гэтую. Я просто жарт, паглядзі на мяне. Цяпер так, але кем ты быў пры жыцці? 1652 будзе потым, хто ты быў пры жыцці. Зразумеў. 1652. Кім ты быў пры жыцці, кім ты быў пры жыцці. Ну гэта ўжо выпраўлена. Не, пачакайце-ка. Гэта прапанова, хто ты быў пры жыцці. Усё, я зразумеў, я не заўважыў. Хто ты быў? Ёсць. Нормально. Blank frozen liquid starts bubbling on his lips. Так, що ти маєш на увазі? Так, почекайте, що відбувається? Повішений, що ти маєш на увазі? Я з тобою розмовляю. Повішений. Гэта сила твоего... Там ён прям кайфово каже. Чорная пеністая ванкасть починає булькатати на його вуснах. Гэта сила... Сила твоего... Это сила твоего уяўлення. Там кайфовы такі. Выправіў. Так. Мэн перакладала як дзядзька, потом браў на слово вылучыць кошкамі з двух бакоў. Працяжнік не той. Прапанова задае яшчэ пару тых пытанняў, што ты так любіш. Калі гэта гальштук, можна пакінуць. Так. Гэта гальштук. Ага. Мене як старі неживі речі. Wild Crazy перекладено на думку як шалёне, можна замінити на Wild на тільки.
Так. Неживые речі. Померли люди насамрэч не размаўляюць. Это Гальштук з намі размаўляем, калі мы з трупам размаўляем, а з намі пачынае яшчэ і Гальштук размаўляць. Магутную дзявятку я не глядзеў. Не дабраўся. Яшчэ. Пам-пам-пам-пам-пам. У мяне зараз трохі ў галаве. А ці даглядзеў я гэтыя, ну, Critical Role? Ну, ў сэнсе, гэту, ну, першую кампанію, ну, тую кампанію, якая была серыял. Я другі сезон, по-моему, не даглядзеў. Это такое адчуванне дзіўнае. Альбо даглядзеў. У мяне зараз у галаве проста неяк скотча. Падаецца, даглядзеў. А можа, не. Вось. Я апошні сезон не даглядзеў. Ну, я вось апошні нейкі. Я не памятаю, які другі альбо трэці, колькі сезонаў было. Я апошні дакладна не даглядзеў, там ўсё до конца шло. Я просто не памятаю. Я, можа, яго даглядзеў. А можа, не. Не ўпэўнены. Я неяк вельмі мала ўсяго гляджу. Я шчыра вам скажу. Я амаль нічога не гляджу. 0. Прям абсолютно 0. Я толькі на фоне ўключаю один серыял сабе на фоне, і мне гэты серыял, ну, просто на фоне на працы. Але я спецыяльна абраў сабе серыял, які мне будзе не праблема глядзець на фоне. Я калі прапушчу 3-4 серыі, мне нічога дрэннага не здарыцца. Я працягну яго просто глядзець далей. Вось. А вось серыял, у якім нешта адбываецца за 5 хвілін, потым ты не разумееш, што дзе ты, то я такім мне зараз не падыходзіць. Нешта падчас працы на фоне. Прям калі мне пофіг абсалютна яго. Так, стары не шалей. Я думаю, стары нормально. Шалей таксама, можа быць. Я думаю, нормально. Стары не шалей. Так, нежывыя рэчы, памерлыя людзі, насамрэч не размаўляць. Гэта ўсё... Гэта тваё шалёнае ўяўленне. Дзікае ўяўленне. Вось. Дзікае ўяўленне. Дай яшчэ пару твоих любимых, пару тых пытанняў, што ты так любіш. Вось гэта мне падабаецца, так. Дай яшчэ пару тых пытанняў, што ты так любіш. Ён, так. Ён кахае іх, калі... Я не думаю, што ён прям про каханне ўсё роўна тут... Блин, момант... Коска після стары. Дакладна. Гэта самае. Блин, вось не хапае у ангельскай, каб... Давай, няхай будзе кахае ўсё ж такі. Ён кахае іх. Таму што тэма кахання тут таксама часта падымаецца. Просто тут невядома, яно... Аўтары хацелі сказаць пра каханне канкрэтна, або пра любоў. Як умацняльнае. Так. Выправіў. Я думаю, што так. Я хутчэй так, чым не. Я думаю, што гэта хутчэй за ўсё слушна. Ты трасца кахаеш пытанне. Факін знік. Факін знік. Чат у нас факін знік. Ці кахаеш? Нам патрэбна факінг вернуць. Нам патрэбна неяк факінг зрабіць. Што прыдумаць такога? Ну, можна, звычайна, стандартная халера. Халеры дзеці кажуць. Ну, у нас халеры занадта шмат, і трэба разбаўляць нечым.
Мне патрэбна ідэя, мне патрэбна лайнка. Траса прапануюць. Мне патрэбны генератор лайнкі. Выклікаем Machine Wing на лайнку. Так, дакладна, бо я бачаюся, не прям не заўважыў. А чаму я такі сляпы? Я не заўважыў чамусьці. Мне падавалася, што там проста ты кахаеш пытанне. Я сляпы. Ну ладно. Поехали далей. То же самое. — 10, 8, 3, 4. А что значит не важно? Не важно. А, вот тут. Так. Трасса. Какая же питание? Подказала ў мінулым. Так, я выбачаюся, я не... Я чамусьці, я прачытаў, у меня прям вывалілася слово. Аўтаматычны мозг адцэнзурыраваў просто карацей сказ, і ўсё, і пакінуў толькі... Выкінуў слово трасса. Капаронні. Слухайте, я думаю, што насамрэч я уже падстаміўся, так? Мы насамрэч зрабілі 2000, прыкладна, нават больш можа быць. І не только прям супер хутка, але нормально, добра, працэс ідзе. Я не думаю, што я прям зламаўся. Я думаю, я ж шмат размаўляў, і час яшчэ сышоў. Мне ўжо трэба ісці працаваць. Таму я на гэтым, можа быць, буду скончваць. Капароні мы разбяром у наступны раз. І ўсё. Мы наступны раз у нас будзе заўтра. Я думаю, што гледзячы на тэмп, мы дакладна будзем яшчэ ладзіць у сераду і, ну, залежыць ад таго, колькі каментаў насамрэч. У сераду і у наступным тыдні, хутчэй за ўсё, трошкі націснем на пераклад, трэба яго прасоўваць. Асабіста труп павінен быць зроблены. Труп павінен упасць. Это прям важно. На гэтым буду скончваць. Я вас перадам далей. Хто у нас там ёсць? Бачу курысу. І усе на месцы. Да каго б вас закінуць? Усе на месцы толькі пачынае. Можа, давайте да усе на месцы. Курысу зараз яна робіць нейкага маскота коціка. Я думаю, вам гэта будзе цікава таксама. Заскокуйте да курысу. О, блин, прям кайфово. Слухайте, давайте я вам шатаут закину. Я кину вас до усе на месцы. Так. Момент. Шаутаут. Курису и... Блин, хоть бы я без помылки пробил. Помылкой? Без помылки. Подается без помылки. Ой, шатаунт есть, а я вас передам до усе на месцы. Я ожидаю вам доброго дня. Коли вы ждаете атрымаць пунктов за рейд, я раю вам з рейдом скокнуть, а потом перейти до курису, коли пожидаете. Доброго вам дня. Мы побачимся з вами завтра. Будем далей колупать переклад. Может быть, доробим нарэшце труп. І тады я можна будзе сунуцца да мірагаловага, але я яшчэ не ўпэўнены. Мы паспеем да яго. Добренька. Ляцім да ўсе на месцы.